Уважаемое господарство, прошу, последняя моя просьба уже остатняя, для того, как усе пройшли у залю. Калі ласка, зачините двери. О, нават Владимир Остапенко, витаю. Вот только что с самолета и той поспел. А у всех, кто у нас зараз находится у коридоре, там зараз и застанется. Бо мы зачиняем двери, и будет сегодня вельми жорсткая модерация, бо мы уже и так споздняемся, поважанные сябры. Мне сказали, что мы уже у эфиры. Так? Дякую вялікі. Як старшыня сённяшніх слуханняў і агульнага пасяджэння я открываю сённяшнія парламенцкія слуханні Координацыйнай рады Беларусі аб адказнасці Александра Лукашэнкі за злачынствы. Па-першае, я хочу привітаць усіх дэлегатаў і дэлегатак, усе фракцыі, усіх, хто сёння змог быць тут, у гэтай зале, і усіх, хто далучыўся да нас онлайн. Па-першае, я хочу падзякаваць таксама нашим партнёрам і павітаць тут наших гасцей польскага парламента. Гэта спадар, кіраўнік камісіі спраў загранічных сенату Рэспублікі Польшча, а таксама кіраўнік групы парламентарнай двух ізб Сейму і Сенату Польшчы, маршалку Сейму былога і таксама былога міністра замежных спраў спадара Гжегожа Схітына. Дзякуй вялікі. А таксама шмат гадоў нашага сяброўства нас лончы так з чалавекам, які калісьці быў пан посол, спадар посол Роберт Тышкевіч, а сёння гэта дарацца па справах палітыкі ўсходняй пані маршалак Сейму, Сенату, пані Малгажаты Кідавы-Блонскай, пан Роберт Тышкевич. Witam Państwa serdecznie, dziękujemy. Ja tak samo хочу одразу поведомить об tym и подяковать Сенату Польши, подяковать нашим сябрам за то, что допомогли нам у организации сегодняшних слуханий. Конечно, для нас великий гонор, что Сенат Польши з нами протягивает супрацу, и у нас есть планы на этот год для того, каб праводзіць такія мерапрыемствы у тым ліку і у будынку Сенату Рэспублікі Польшча, але вось з-за некаторых лагістычных праблем сёння мы ўсё ж такі сабраліся ў Палацы культуры і навукі. Таксама нам з гэтым дапамаглі нашыя сябры, спадары Роберт Тышкевич і спадар Гжегош Схітына. І таксама я дзякую мэрии города Варшавы и мэру Варшавы за то, что для нас вы сегодня предоставили это место для проведения слуханняў. Я так само трымаю у руках и хочу звернуться еще раз, звернуться до прессы. Я трымаю у руках документ, які учора был прыняты Сенатом Польшчы. Это резолюция об несумленных выборах у Беларуси, где сказано, что у тым ліку один з таких пунктов месяца у гэтым документе, что Сенат Польшчы будзе працягваць працу з Радай координацыйнай як парламентам у эміграцыі. Яшчэ раз дзякую, шановное господарство. Сёння мы будем слухаць у Координацыйнай радзе доклады об адказнасці Лукашэнкі за злачынствы, але сёння не ўсе з намі, на жаль, могуць быць. Гэта героі Беларусі, якія за ўсе гэтыя 30 год палажылі сваё жыццё за тое,
каб мы маглі працягваць гэтую барацьбу. Гэта і палітвязні, закатаваныя за кратамі. Гэта і тыя, хто проста прапаў. Гэта і тыя людзі, якія выходзілі на пратэсты, але не вярнуліся жывымі. І гэта нашыя дабравольцы, якія загінулі ва ўкраіне. Я хачу, каб мы зараз з вами аддалі ім памяць хвілінай маўчання. Калі ласка, прашу ўстаць. Дякую. Итак, зараз я скажу регламент. Перед гэтым я хочу сказать, что кворум у нас сегодня уже набраўся. Яшчэ раз дзякую тым, хто сегодня присутнічае у гэтай зале. Дзякую тым, хто долучыўся онлайн. Итак, у нас сегодня у программе будзе два доклады, на якія я даю по 20 хвілін, гэта максимум для наших выступоўцаў. Гэта доклад ад Михаила Кирилюка, делегата Координацыйнай рады, юрыста Народнага антыкрызіснага управлення. Так само з нами сёння докладчик, які выступіць з дакладам «Злачынная дзейнасць Лукашэнкі Александра Григорьевича у перыяд з 2020 года по сённяшні дзень спадар Александр Ракіцкі, юрыст, былы супрацоўнік Генеральнай прокуратуры Республики Беларусь з 24-гадовым стажам працы. Таксама я вітаю лідера фракцыі «Команда Латушки» и «Рух за свободу», спадар амбасадар Павел Латушка. Таксама будзе у нас сёння выступаць з выступам по міжнародных механізмах прыцягнення Лукашэнкі да адказнасці. Пасля гэтага у нас будзе час на пытанні да дакладчыкаў і абмеркавання. І пасля кароткага перарыва у нас будзе прэзентацыя судакладаў, апануючых дакладаў, пасля чаго мы будзем закрываць наше пасяджэнне на сёння. І я б хацела пачаць, перш чым мы будем слухаць даклады ад наших коллег, я б хотела, каб зараз мы послухали вітальное слово ад лідера демократичных сил Беларуси, спадарыні Святланы Тихановской. На жаль, яна сёння не змогла быць з нами тут, але записала відэазварот як ініцыятар, які калісьці ў 2020 годзе заклаў Координацыйную раду, і сёння мы з вами ўжо з'яўляемся абраным органам. Таму, калі ласка, ваша увага на экран. Суди перетворилися у орган репресій, як і уся система державних органів. Помстять і своякам тих, хто вимушено з'їхав за мяжу, ратуючися від пересліду. Режим нясе пагрозу не толькі беларусам, але і суседям. Працягвае пастаўляць зброю Росіі, і над Беларусю регулярно пролетаюць расійскія шахеды, якія забіваюць мірнае насельніцтва Украіны. І ўсё гэта злачынствы, якія не спыняюцца ні на дзень. Гэта злачынствы супраць чалавечнасці. Менавіта так называюць дзяржаўны тэрор у Беларусі міжнароднай арганізацыі, у тым ліку незалежныя эксперты ААН. І наш з вами абавязак зрабіць так, каб тыя, хто ўчыняе гэтыя злачынствы, не адчувалі беспакаранасці і не маглі пазбегчы правасуддзя. Вядома, слухані ў Координацыйнай радзе не заменяць судовага паседжання.
але яны ёсць важным крокам у гэтым накірунку. Неабходна, каб сведчанні і абвінавачванні гучалі ўжо сёння у поўны голас. Асабліва напярэдадні так званай спецыяльнай выбарчай аперацыі, у выніку якой падазраваныя ў злачынствах у чарговы раз збіраюцца захапіць уладу ў краіне. Выбарчыя маніпуляцыі і фальсіфікацыі таксама злачынствы, за якія ўсе датычныя абавязкова панясуць адказнасць. І першыя крокі да аднаўлення справядлівасці ўжо зробленыя. Летась Літва падала зварот у Міжнародны крымінальны суд у Гаазе ў сувязі са злачынствамі масавай дэпартацыі цывільнага насельніцтва. Мы спадзяемся, што да гэтага звароту неўзабаве далучацца і іншыя дэмакратычныя краіны. Пададзеныя таксама дакументы ў справе выкрадання украінскіх дзяцей з акупаваных Расей тэрыторый. Я шчыра дзякую ўсім, хто ўжо некалькі гадоў збірае факты, доказы злачынстваў рэжыму і сведчанні пацярпелых. Дзякую ўсім беларускім і міжнародным праваабарончым арганізацыям, якія працягваюць збор доказаў злачынстваў рэжыму. Вясне, прававой ініцыятыве, палітвязанцы, ініцыятыве «Дысідэнт Бай» і іншым. Я таксама хачу выказаць падзяку літоўскаму Justice Hub і дацкай Dignity, Freedom House, Human Rights Watch і Amnesty International. Вялікую працу ў зборы доказаў злачынстваў рэжыму таксама праводзяць каманда НАУ і прадстаўніцтва АПК па транзіце ўлады Паўла Латушкі. І ўсе сабраныя матэрыялы абавязкова спатрэбяцца нам як у міжнародных судах, так і ў судзе ў дэмакратычнай Беларусі. Дзякуй вам за вашу працу, дарагія сябры. Я веру, што справядлівасць пераможа. І няхай гэтыя слуханні стануць важным унёскам у яе аднаўленне. Жыве Беларусь! Жыве! Калі ласка, я запрашаю да трыбуны з дакладам аб цяжкіх і асабліва цяжкіх дзяржаўных злачынствах Лукашэнкі ў перыяд 1994-2020 гадоў спадара Міхаіла Кірылюка, дэлегата Каардынацыйнай рады. Калі ласка, Міша. Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Гэты даклад ён накіраваны прааналізаваць метады незаконнага захопу і ўмацавання ўлады Лукашэнка для таго, каб вызначыць эфектыўныя меры для прадухілення будучых злачынстваў, спынення злачынстваў у сучаснасці і прыцягнення да адказнасці за злачынствы ў минулым. Мэта даклада прадставіць найбольш цяжкія злачынствы Лукашэнкі, прасачыўшы гісторыю антыканстытуцыйнага захопу і трымання ўлады з 1994 па 2020 год. Необходимо дать правовую оценку дзеянням Лукашэнкі з пункту гледжання крымінальнага закона Рэспублікі Беларусь. Лукашэнка сістэматычна парушаў нават тыя законы, якія былі напісаны прызначанымі дэпутатамі для ўтрымання незаконна захопленай улады. Сёння ў Беларусі немагчыма праводзіць следчыя дзеянні, вывучаць доказы і працягваць вінаватых да адказнасці. Аднак у адкрытых крыніцах хапае інфармацыі, якіх у правовой дзяржаве дастаткова для пачатку крымінальнага працэсу. Размова ісці будзе аб наступных составах. Арганізацыя тэрарыстычнага акта. Это напад на дэпутатаў будынку парламенту ў 1995 годзе. Захоп дадатковых паўнамоцтваў неканстытуцыйным шляхам праз рэферэндумы ў 96 і 2004 годах. Злачынства супраць бяспекі чалавецтва і злачынства супраць дзяржавы ў парадку ажыццяўлення ўлады і кіравання падчас працэсаў супраць фальсіфікацыі выбараў у 2006 і 2010 годах. Там я бачу прэзентацыя, калі магчыма наступны слайд. Першым пунктам гэта ідзе пра арганізацыю тэрарыстычнага акта, напад на дэпутату ў будынку парламенту ў 1995 годзе. У красавіку 1995-го па загаду Александра Лукашэнка ў будынку Верховнага Савета збілі групу дэпутатаў, якія галадалі ў знак пратэсту супраць неканстытуцыйнага рэферэндуму. Паводле артыкула 63 Крымінальнага кодекса Рэспублікі Беларусь гэта кваліфікуецца як тэрарыстычны акт.
Замах на жыццё дзяржаўнага дзяча, учынёны ў сувязі з дзяржаўнай дзейнасцю з мэтай удзеяння на прыняцце рашэнняў дзяржаўнымі органамі або перашкоды палітычнай дзейнасці кваліфікуецца менавіта як тэрарыстычны акт у адпаведнасці з артыкулам 63. І адказнасць па данным артыкуле прадугледжвае пазбаўленне волі на тэрмін ад 10 до 25 гадоў, ці пажыццёвае зняволенне, ці смяротнае пакаранне. Як это адрозніваецца ад памежных артыкулаў? У артыкуле вызначаны ў якасці пацярпелага дзяржаўны дзеяч. Пацярпелыя дэпутаты Верховного Совета адпавядаюць гэтаму крытэрыю. У артыкуле вызначаны матывы з мэтай уздзеяння на прыняцце рашэнняў дзяржаўнымі органамі. Матывам нападу быў прымус спыніць галадоўку шляхам фізічнай расправы дэпутата, які выступалі супраць рэферэндуму. Таксама матывам выступала запалохванне. Ой, нешта можна ўжо? Здаецца, кагосьці пусцілі ў Zoom і не выключылі гук. Выбачаюся за тэхнічныя непаладкі. Ведаеце, у нас сёння проста ўсё арганізавана так, што хто чым мог, той і памог. Таму дзякуй вялікі ўсім тым, хто зараз займаецца гэтым. Калі ласка, калі ёсць гук, працягвайце. Матывам гэтага злачынства выступала таксама запалохванне астатніх дэпутатаў, схіленне іх да таго, каб яны не выступілі супраць рэферэндуму пад пагрозай аналагічнай расправы. Прокуратура пацвердзіла факт збіцця, але не знайшла нікога з віновных. І нягледзячы на шматлікія прыкметы злачыннага дзеяння, ні ў адной асобы не было прад'яўлена абвінавачання. Што было павінна быць зроблена у гэты год адпаведна Канстытуцыі? Павінен быў аб'яўлены імпічмент. Але дзякуючы таму, што дэпутаты былі запалоханы, імпічмент не адбыўся. Лукашенко дабіўся правядзення рэферэндуму, і гэта паслужыла пачаткам незаконнага захопу улады. На гэтым рэферэндуме было пытанне аб інтэграцыі з Расіяй. Пра зацвярджэнне пытання аб інтэграцыі з Расіяй Лукашенко атрымаў магчымасць абапірацца на замежнае ўмяшанне з боку Расіі. Ён выкарыстаў яго для наступных дзеянняў па незаконным прысваенні сябе дадатковых паўнамоцтваў і далейшаму неканстытуцыйнаму захопу ўлады. І гэта інтэграцыя прывяла пасля да выкарыстання тэрыторыі Беларусі для расійскай агрэсіі і для таго, што на сёння пытанне суверэнітэту і само існаванне Беларусі як незаконнай дзяржавы знаходзіцца пад пагрозай. Наступныя падзеі – гэта захоп дадатковых паўнамоцтваў неканстытуцыйным шляхам правядзення незаконнага рэферэндуму ў 96 годзе. Нагадаю, як гэта было. У жніўні 96 года Александр Лукашенко абвясціў канстытуцыйную рэформу для ўмацавання яго прэзідэнцкай улады. Парламент адхіліў яго прапановы і Верховны Савет узбудзіў справу супраць Лукашэнкі за парушэнне Канстытуцыі. Група дэпутатаў уключила ў парадак дня пытанне аб імпічменце. І Конституційний суд заключив, що винесення на обов'язковий референдум новой редакции Конституции является незаконным. Верховный Совет постановил, что принять новую редакцию Конституции может только Верховный Совет. Потому что пропановы, які пропановал Лукашенко, это были не просто изменения Конституции, а фактичная новая редакция, глядячи за его структуры. И насуперек этому Лукашенко 5 листопада выдал незаконный указ об надании референдуму обов'язкового характеру, и потом другий незаконный указ от 7 листопада отменил заключение Конституционного суда. И сгодно с Конституцией 1994 года Лукашенко не имел полномочий принять такие указы. Республиканские референдумы назначаются Верховным Советом. Артикул 74-83 Конституции. Згодно с артикулом 100 Конституции, президент не имеет права самостоятельно призначать референдумы. Згодно с артикулом 101 Конституции, президент выдает указы и распоряжения в межах своих полномочий, а не по любых питаниях. И згодно с артикулом 129 Конституции, заключение Конституционного суда является окончательному обскаржению, простования не подлегают. И они не могут быть отменены указом президента. Референдум проводился с великими порушениями. Он финансовался у порушения закона с неподконтрольных парламенту границ.
Віктор Ганчар, старшыня Цэнтральнай камісіі па выбарах, зазначыў шматлікія парушэнні, адмовіўся прыняць вынікі рэферэндуму. Ён быў незаконна адхілены ад пасадам указам прэзідэнта і замест яго прызначана Лідзія Ярмошына. Выдаўшы дадзены ўказ аб адхіленні Віктора Ганчара, Лукашенко парушыў артыкул 83 Канстытуцыі, паводле якога фармаванне Цэнтральнай камісіі па выбарах уваходзіла ў кампетэнцыю Верховнага Савета. Конституцыйны суд признал отставку Гончара незаконной. И не глядячи на все гэтыя парушэнні, рэферэндум быў праведзены, Лукашенко выкарыстоўваў яго вынікі для прысваення сабе уладных паўнамоцтваў. Президиум Верховного Совета признал вынікі рэферэндума незаконнымі по наступных причинах. Была не установленая колькасць бюллетеняў, яны былі не зарэгістраваныя. Іх колькасць была невядома Верховному Совету і Цэнтральнай камісіі. Галасаванне пачалося без публікацыі праектаў Канстытуцыі. Людзі не малі магчымасць бачыць, за што яны галасуюць. Лукашенко манаполізаваў дзяржаўныя СМІ для прапаганды свайго варыянту галасавання. Ён пазбавіў прадстаўнікоў Верховного Совета магчымасці прадставіць сваю пазіцыю. Усе эти дзеянні ў сукупнасці кваліфікуюцца як змова з мэтай захопу дзяржаўнай улады згодна з артыкулам 61.1 Крымінальнага кодекса. Захоп дзяржаўнай улады неканстытуцыйным путём караецца пазбаўленне волі до 15 гадоў ці пажыццёвым зняволеннем, ці смяротным пакараннем. Лукашенко неканстытуцыйным шляхам прысвоіў сябе наступныя правы. Па-першае, прызначаць Центральную комиссию по выборах и вырашаць пытанне об референдуму самостойно. Таким чином он взял под контроль усю избирательную систему. Ён захапіў права прызначаць усіх кіраўнікоў рэгіёну, узяў под контроль мясцовае самакіраванне. Лукашенко распусціў законны парламент, узяў под контроль законодаўчую ўладу. Депутаты в новый парламент не абіраліся на выборах, а запрашаліся з прыхільнікаў Лукашенко. Таким чынам, Лукашенко незаконна падпарадкаваў сабе ўсе галіны ўлады, і незаконны захоп дзяржаўнай улады адбыўся. Далей, раздзел 3 дакладу – гэта дадатковы захоп паўнамоцтва неканстытуцыйным шляхам правядзення незаконнага рэферэндуму ў 2004 годзе. Калі Лукашенко захапіў сабе неабмежаваныя паўнамоцтвы ўлады, падпарадкаваў сабе судовую ўладу, законодаўчую ўладу, выбарчыя камісіі, права праводзіць рэферэндумы, мясцовае самакіраванне, адбыў некалькі год і устала пытанне, як гэтыя неабмежаваныя паўнамоцтвы прадліць на неабмежаваны тэрмін. І ў 2004 годзе, калі два тэрміны знаходжання на пасадзе падышлі да канца і паводле Канстытуцыі Лукашенко ўжо не меў права ўдзельнічаць у выбарах, ён ініцыяваў новы рэферэндум і вынес адзінае пытанне аб выключэнні з Канстытуцыі забароны адной асобе абірацца больш за два тэрміны. І сам факт прызначэння рэферэндуму па гэтым пытанню быў незаконным. Незаконным па наступных прычынах. Ну, па-першае, тое, што магчымасць у адзіноце ініцыяваць такі рэферэндум Лукашенко атрымаў неканстытуцыйным шляхам. Ён прысвоіў сабе даўныя паўнамоцтвы праз правядзенне незаконнага рэферэндуму, таму што да гэтага гэта павінен быў рабіць толькі Верховны Совет. І вынесенае на рэферэндум пытанне таксама падпадала пад забарону, якая змяшчаецца ў артыкуле 112 выбарчага кодексу. На рэспубліканскі рэферэндум не могуць выносіцца пытанні, звязаныя з выбраннем прэзідэнта. Венецианская комиссия Рады Европы дала свое заключение по пытанию этого референдума. Адзначила, что президент карыстаецца сваім становішчам у асабістых інтарэсах. Адзначила Венецианская комиссия, что ў наяўнасці канфлікт інтарэсаў. І згодна з тым жа заключеннем Венецианской комиссии вынесенне гэтага пытання мае сабой мэту увядзення персанальных прывілеяў для аднаго чалавека, супярэчыць прынцыпу роўнасці, які знаходзіцца ў артыкуле 22 Канстытуцыі. Усе роўныя перад законам, маюць права на роўную абарону без дыскрымінацыі правоў і законных інтарэсаў. Само прызначэнне рэферэндуму было незаконным. І далей само правядзенне рэферэндума было звязана са шматлікімі парушэннямі. Агітацыя па рэферэндуму насіла выключна аднабаковы характар, бо Лукашенко захапіў усе СМІ. Прымус быў да ўдзелу рэферэндума, ён парушаў прынцып свабоды волеизъявлення. Падлік галасоў адбываўся з грубымі парушэннямі заканадаўства.
На выборчыя участкі не дапускаліся назіральнікі, выдаляліся назіральнікі, выдаляліся давераныя асобы кандыдатаў. І гэтае дзеянне таксама кваліфікуецца ў адпаведнасці з крымінальным кодэксам як змова або іншае дзеянне, учыненае з мэтай захопу дзяржаўнай улады. Захоп або ўтрыманне дзяржаўнай улады неканстытуцыйным шляхам караецца пазбаўленнем волі на тэрмін ад 10 до 15 гадоў. А дзеянні, якія пацягнулі гібель людзей або спалучаныя з забойствам, караецца пазбаўленнем волі на тэрмін ад 10 до 25 гадоў, пажыццёвым пазбаўленнем волі або смяротным пакараннем. У выніку правядзення дадзенага неканстытуцыйнага рэферэндума Лукашенко незаконна прысвоіў сабе паўнамоцтвы неабмежаванага знаходжання на пасадзе прэзідэнта. Такім чынам, атрымаўшы на першым этапе неабмежаваныя паўнамоцтвы, другім этапам атрымаў магчымасць неабмежавана працягваць гэтыя паўнамоцтвы. І ўсё гэта, адсутнасць адказнасці прывяло да далейшага этапу, да больш маштабных злачынстваў з больш вялікай колькасцю ахвяр, тое, што кваліфікуецца ў крымінальным кодексе як злачынства супраць бяспекі чалавецтва, злачынства супраць дзяржавы і злачынства супраць парадку ажыццяўлення ўлады і кіравання. Я кажу пра катаванні падчас пратэстаў супраць фальсіфікацыі выбараў у 2006 і 2010 годзе, калі адбываліся масавыя акцыі пратэстаў супраць фальсіфікацыі выбараў. Тады пратэстоўцаў незаконна затрымлівалі, збівалі, пазбаўлялі волі. Аб гэтым ёсць шматлікія даклады Міжнароднай федэрацыі правоў чалавека, праваабарончага цэнтру «Весна», Human Rights Watch, Дзярждэпартамента Злучаных Штатаў Амерыкі. Яны пацвярджаюць шматлікія выпадкі катавання і жорсткага абыходжання падчас расследаванняў. З 205 апытаных 148 заявілі аб фізічным гвалце. І гэтае дзеянне падпадаюць пад артыкул 128 крымінальнага кодекса «Злачынства супраць бяспекі чалавецтва». Дэпартацыя, незаконнае ўтрыманне, узняволенне, зварот у рабства, масавае сістэматычнае ажыццяўленне пакаранняў смерцю без суда, выкраданне людзей, за якімі ідзе іх знікнення, катаванні, акты жорсткасці, якія здзяйсняюцца ў сувязі з расавай, нацыянальнай, этнічнай прыналежнасцю, палітычным перакананнем і выравазнаннем грамадзянскага насельніцтва, караюцца пазбаўленнем волі на тэрмін ад 7 до 25 гадоў або пажыццёвым зняволеннем або смяротным пакараннем. І ключавым крытэрыем, які падзяляе злачынства супраць бяспекі чалавецтва ад сумежных складаў, з'яўляецца матыў палітычнае перакананне пацярпелых. 58 пацярпелых сцвярджалі, што іх прымушалі падпісваць фальшывыя пратаколы затрымання. Былы кандыдат у прэзідэнта Андрей Саннікаў паведамляў, доказы супраць яго былі атрыманы пад катаваннямі. Іншы кандыдат Алесь Михалевич таксама распавядаў аб ужыванні да яго гвалту для атрымання загадзя лжывых прызнанняў. І гэта дзеянне падпадае таксама пад цэлы шэраг артыкул крымінальнага кодекса. Артыкул 394 крымінальнага кодекса. Прымус падазорнага, пацярпелага, абвінавачанага сведкі дадачы паказанняў шляхам прымянення пагрозы, шантажу, учынення іншых незаконных дзеянняў. Асоба, якая ажыццяўляе дазнанне, папярэдняе следства ажыццяўляе правасуддзе. Пазбаўленне волі ад 3 до 10 гадоў. Частка 2 артыкула 395 крымінальнага кодекса. Фальсіфікацыя доказаў па крымінальнай справе асобы, якая ажыццяўляе дазнанне следчым пракурорам, суддзёй, абаронцам, караецца пазбаўленне волі на тэрмін да 3 гадоў. Згодна з артыкулам 393 крымінальнага кодекса, прыцягненне ў якасці абвінавачвання заведама невінаватай асобы, злучанае з абвінавачваннем у цяжкім або асабліва цяжкім злачынстве, або са штучным стварэннем доказу абвінавачвання, караецца пазбаўленнем волі на тэрмін да 5 гадоў. І згодна з артыкулам 392 крымінальнага кодекса, вынесенне суддзёй загадзя неправасудных прысудаў, рашэнняў іншых судовых актаў, якія прыводзяць да цяжкіх наступстваў, караецца пазбаўленнем волі на тэрмін ад 3 до 10 гадоў. Вядома, Лукашенко тут не суддзя, не следчы, але арганізатарам гэтай сістэмы катаванняў, пераследу палітычных супернікаў з'яўляецца Лукашенко, які выкарыстоўвае свае паўнамоцтвы для ўтрымання ўлады. І з тым жа самым намерам Лукашенко арганізаваў, страміўся і стварыў сістэму пераследу палітычных супернікаў пры дапамозе загадзя незаконных затрыманняў, абвінавачванняў і прысудаў. І калі Лукашенко прысвоіў сабе паўнамоцтвы самастойна прызначаць і здымаць суддзяў, ён выкарыстаў гэтае паўнамоцтва з мэтай утрымання незаконна захопленай улады.
Мы зараз размаўляем аб падзеях, якія адбыліся адносна даўно. Але згодна з часткай 3 артыкула 83 Крымінальнага кодекса тэрмін даўнасці прыцягнення да адказнасці не прымяняецца, калі злачынец працягвае злачынную дзейнасць. І артыкул 85 Крымінальнага кодекса Беларусі таксама выключае вызваленне ад адказнасці за катаванне. Катаванне кваліфікуецца як злачынства супраць бяспекі чалавецтва, згодна з артыкулам 128, па ім няма срокаў даўніны. І таксама змяненні ў крымінальнае заканадаўства ў 2022 годзе, накіраваныя на вызваленне ад адказнасці за злачынствы, учынёныя на пасадзе прэзідэнта, таксама не могуць быць прызнаны дапушчальнай падставай для вызвалення ад адказнасці. Для гэтага ёсць падставы. Гэтыя змены былі ўнесены па ініцыятыве асобы, якая не канстытуцыйным чынам захапіла ўладу і незаконным чынам утрымлівала яе. Гэтыя змененні ўнесены з мэтай пазбягання адказнасці ад злачынству. І гэтыя змены супярэчаць Канстытуцыі Беларусі і Крымінальнаму кодексу. Таму мы лічым, што Александр Лукашенко павінен панесці адказнасць па заканадаўству Беларусі. Калі б я хацеў, каб з майго даклада запомнілі два словы, то я бы прапанаваў запомніць наступнае. Адсутнасць адказнасці забівае. 3 словы. Адсутнасць адказнасці забівае. Тое, што вось мы зараз паслухалі, 17 хвілін, яшчэ 3, здаецца, мяне прыводзіць да высновы тое, што адсутнасць адказнасці на працягу ўсіх гэтых дзесяцігоддзяў прыводзіла да таго, што правовое палажэнне беларусаў пагаршалася паступова. Сітуацыя з абаронай правоў чалавека ў Беларусі становілася ўсё горш і горш паступова. І ахвяр рэжыму Лукашенка становілася ўсё больш і больш. І апагей гэтага дасягнуў у 2020-2025 годзе, пра які раскажа наступны спікер. Адказнасць у Беларусі зараз немагчыма прыцягнуць Лукашенка да адказнасці. І таму мы заклікаем да прыняцця міжнародных мер адказнасці. На працягу дзесяцігоддзяў за злачынствы Лукашэнкі прымалі міжнародныя санкцыі. Мы лічым, што да мэты не давялі іх недастатковая сіла і недастатковая працягласць. Мэтай, тут мы вызначаем, гэта вызваленне палітычных зняволення, спыненне рэпрэсій, а самае галоўнае – ухіленне самой магчымасці з'яўлення новых палітычных зняволеных. І вось на працягу ўсіх гэтых год, калі адбывалася неканстытуцыйны захоп дадатковых паўнамоцтваў, неканстытуцыйнае прадленне гэтых дадатковых паўнамоцтваў, рэжым Лукашэнкі працягвае існаваць, атрымліваючы міжнароднае прызнанне і аднаўляючы дыпламатычныя адносіны раз за разам. Таму мы заклікаем Каардынацыйную раду трэцяга склікання як легітымны орган, які прадстаўляе беларусаў, чыя роля ў дэмакратычным транзіце зафіксавана ў рэзалюцыях Еўрапейскага звяза, прыняць рэзалюцыю па выніках нашага дакладу. Дзякуй, спадар Михаил. Час. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй. Уважаемое господарство, я еще раз прошу отнестися з разумением до некоторых технічных проблем, які у нас узникают. Это життя, так бывает. Так само хочу зараз привітати ще одного сябра і гостя, який зараз до нас долучився. Спадар Анатолій Лябедька, депутат Незалежності. Ось тільки що спадар Анатолій до нас долучився. Дякую вам велике. Координатор Верховного Совета Білорусі 13-го скликання. Ми вас вітаємо так само на сьогоднішньому посідженні. Дякую за те, що ви долучилися. І я ще раз дякую господарству. Dziękuję serdecznie Panie Robercie, Panie Grzegorze, Pani Marszałek, Przewodniczący, przepraszam. Dziękujemy. Паважаныя сябры, цяпер мы будзем слухаць даклад спадара Александра Ракіцкага, юрыста, былога супрацоўніка Генеральнай пракуратуры Рэспублікі Беларусь. Калі ласка.
Добрый день. Преступная деятельность Лукашенко в период с 2020 года по настоящее время. Обращусь немного также к истории, но это для общего понимания картины совершенных Лукашенко преступлений вот в указанный период. После первых президентских выборов Лукашенко целенаправленно вступил на путь узурпации власти. Для него неограниченная власть, то есть осуществление полного контроля над законодательной, судебной и исполнительными ветвями власти на неопределенный срок является единственной целью, единственной и основной целью. Поэтому должность президента удерживалась и будет удерживаться им любыми средствами, в том числе и преступными. Невозможно достичь такой масштабной преступной цели, не имея пособников. Поэтому гражданин Лукашенко после вступления в должность президента, сформировав свой преступный замысел по захвату власти, создал, руководил и руководит в настоящее время преступной организацией, то есть организованной группой, либо несколькими организованными группами с четким распределением ролей между ее участниками для подготовки и совершения преступлений, направленных на захват и удержание государственной власти неконституционным путем. Первый слайд там. Лукашенко, являясь единоличным лидером преступной организации, обеспечивает комплексное планирование ее деятельностью, поддержание порядка и дисциплины внутри преступной организации, прочность связей между участниками отдельных групп, их защиту, поддержку, принятие мер безопасности в отношении членов преступной организации, мер по сокрытию совершенных преступлений и распределению благ, полученных от преступной деятельности. Он выступает в качестве направляющей и движущей силы, играя значительную роль куратора всего процесса преступной деятельности от начала и до полного завершения. Лично подбирает соучастников, назначая годных ему лиц, в том числе на высшие государственные должности, распределяет и перераспределяет между ними функциональные обязанности. Задача по подбору соучастников для Лукашенко всегда являлась и является приоритетной. Объясняется это тем, что сам он, как правило, не участвует в совершении конкретных преступлений, а создав для этого все условия, оставляет всю, так сказать, грязную работу своим соучастникам. Состав созданной Лукашенко преступной организации в период его правления неоднократно менялся, как по численности, так и по персональному составу. Можно сказать, что на начало 2020 года в состав преступной организации входил и на сегодняшний день входят представители политического руководства так называемой вертикали власти, назначаемой непосредственно Лукашенко, либо по согласованию с ним. Следует отметить, что Лукашенко как создатель и руководитель преступной организации, это очень важно, несет ответственность за любое преступление, совершенное членом этой преступной организации и направленное на достижение ее цели, а именно на захват и удержание государственной власти неконституционным путем. В объективном выражении удержание государственной власти неконституционным путем представляет собой не что иное, как удержание за собой Лукашенко и членами руководимой им преступной организации высших ключевых постов в иерархии государственно-властных структур, дающих право распоряжаться законодательной, исполнительной, судебной властью и определяющих то, как она будет реализована. Фактически это выразилось в действиях, которые заключаются в сохранении за Лукашенко государственно-властных полномочий президента, в нарушении Конституции Республики Беларусь, в обход законодательно установленной процедуры наделения властью с использованием преступных методов. Удержание власти представляет собой четко спланированную и реализованную систему действий Лукашенко и членов возглавляемой им преступной организации, которую условно можно разделить на две составляющие. Непосредственно преступная деятельность и антиконституционная деятельность. Попрошу второй слайд. Антиконституционная деятельность – это деятельность, осуществляемая формально в рамках действующего законодательства, но противоречащая положениям, закрепленным в Конституции. К такой деятельности относится, например, деятельность, направленная на укрепление системы злоупотребления административным ресурсом, то есть принятие антиконституционного законодательства и последующая его реализация, подавление политической, экономической, информационной конкуренции, воспрепятствование деятельности оппозиционных общественных организаций политических партий, принятие избирательного законодательства максимально благоприятного для режима Лукашенко и неблагоприятного для оппозиционных кандидатов, установление контроля над средствами массовой информации, установление контроля над избирательными комиссиями различного уровня, легализация политически мотивированного преследования граждан.
Преступная деятельность включает в себя систему преступлений, совершение которых организовал Лукашенко. Эта система преступлений направлена, во-первых, на устранение потенциальных кандидатов в президенты. Речь идет о таких преступлениях, как заведомо незаконное задержание и заключение под стражу, привлечение в качестве обвиняемого заведомо невиновного, фальсификация доказательств, принуждение к даче показаний, вынесение заведомо неправосудного приговора, акт терроризма в отношении общественных деятелей. Во-вторых, на фальсификацию итогов выборов. Здесь речь идет о таких преступлениях, как злоупотребление властью или служебными полномочиями, превышение власти или служебных полномочий, воспрепятствование осуществлению избирательных прав либо работе избирательных комиссий, нарушение законодательства о выборах, бездействие должностного лица. В-третьих, на политически мотивированное преследование граждан. Речь идет о таких преступлениях, как акт терроризма, злоупотребление властью или служебными полномочиями, превышение власти или служебных полномочий, заведомо незаконное задержание или заключение под стражу, привлечение в качестве обвиняемого заведомо невиновного, фальсификация доказательств, принуждение к даче показаний, вынесение заведомо неправосудного приговора, убийство, изнасилование, насильственное действие сексуального характера, умышленное причинение тяжкого телесного повреждения, преступление против безопасности человечества, захват заложников. В моем докладе, с которым, надеюсь, вам удалось ознакомиться, представлена подробная уголовно-правовая квалификация преступлений, совершенных Лукашенко. В рамках настоящего выступления, к сожалению, невозможно остановиться на каждом из них, но, я думаю, будет возможность у всех, кто не ознакомился, это выступление будет в открытом доступе. Следует отметить, что преступная схема по захвату и удержанию государственной власти неконституционным путем, реализованная Лукашенко, не является уникальной. Если внимательно ознакомиться, например, с приговором Нюрнбергского трибунала, в частности с разделами «Захват власти» и «Консолидация власти», что настоятельно рекомендую сделать судьям, прокурорам, сотрудникам правоохранительных органов, государственным служащим, да и всем гражданам Беларуси, то параллели будут очевидными. Захват и удержание государственной власти неконституционным путем, осуществленный Лукашенко при политической и военной поддержке Кремля, в скором времени потребовал от него ответных шагов. Речь пойдет о преступлениях против мира и безопасности человечества и военных преступлениях, совершенных Лукашенко. Так он в соучастии с иными должностными лицами Республики Беларусь в период времени с мая 2021 года по настоящее время осуществлял планирование и организацию действий, направленных на создание условий для осуществления незаконной миграции и ее реализацию. В целях обеспечения незаконной миграции были определены государственные органы и юридические лица различных форм собственности, отвечающие за проведение определенных этапов ее организации. Масштаб незаконной миграции, вовлечение в ее организацию государственных органов и юридических лиц, аффилированных с государством, либо сотрудниками спецслужб, свидетельствует о том, что она стала частью политики, проводимой режимом Лукашенко. Более того, время реализации, масштаб и направленность незаконной миграции с достаточной степенью достоверности позволяют предполагать, что она была организована как часть подготовки к агрессивной войне и призвана дестабилизировать ситуацию в государствах-членах Европейского Союза с целью отвлечения внимания на решение внешних и внутренних проблем, вызванных незаконной миграцией. Лукашенко в соучастии с президентом Российской Федерации Путиным и иными должностными лицами в период времени с мая 2021 года по 24 февраля 2022 года осуществлял разработку стратегии и тактики ведения боевых действий на территории Украины, планировал организационное, техническое и военное обеспечение боевых действий на территории Украины, осуществлял мероприятия политического и дипломатического прикрытия акта агрессии Российской Федерации против Украины. Реализуя совместный преступный умысел по осуществлению приготовительных действий, создающих условия для начала агрессии Российской Федерации против Украины, Лукашенко и Путин приняли решение о проведении в Республике Беларусь масштабных совместных белорусско-российских учений «Союзная решимость-2022». По непосредственному указанию Лукашенко и Путина, а также иных должностных лиц, для проведения учений, с целью которых была подготовка агрессии против Украины, в Республику Беларусь были доставлены около 30 тысяч российских военных, наступательное вооружение, осуществлено развертывание воинских частей, созданы резервы горюче-смазочных материалов и продовольствия, проведена разведка в местах будущих боевых действий, в местах предполагаемого нападения. На границе Республики Беларусь и Украины сконцентрированы были вооруженные силы Российской Федерации. По
Продолжая реализовать свой преступный умысел, Лукашенко в соучастии с другими должностными лицами принял решение предоставить территорию Республики Беларусь в распоряжение Российской Федерации для совершения акта агрессии против Украины и обеспечить беспрепятственное перемещение вооруженных сил Российской Федерации через белорусско-украинскую границу. Кроме того, он в соучастии с иными должностными лицами принял решение о политической и материально-технической поддержке действий вооруженных сил Российской Федерации против Украины. Принятое Лукашенко преступное решение привели к тому, что 24 февраля 2024 года Российская Федерация осуществила полномасштабное военное вторжение вооруженных сил Российской Федерации на территорию Украины, в том числе с территории Республики Беларусь, временно оккупировав территории Черниговской, Житомирской, Киевской областей Украины. Эти действия Лукашенко квалифицируются как преступления в соответствии с уголовным законодательством Республики Беларусь. Ответственность за развязывание либо ведение агрессивной войны установлена частью 2 статьи 122 Уголовного кодекса. Лукашенко в соучастии с Путиным и иными должностными лицами принял решение о принудительной передаче украинских детей с целью утраты ими национальной принадлежности и их насильственной русификации. Принудительная передача украинских детей осуществлялась и осуществляется в настоящее время, в том числе с территории Российской Федерации на территорию Республики Беларусь. По состоянию только на апрель 2023 года из Украины в Российскую Федерацию насильственно было вывезено порядка 20 тысяч детей. Эти действия Лукашенко квалифицируются как преступления в соответствии с уголовным законодательством Республики Беларусь. Ответственность за действие, совершаемое с целью планомерного уничтожения полностью или частично какой-либо национальной группы путем насильственной передачи детей из одной этнической группы в другую, установлена статьей 127 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Лукашенко в период времени с июня по ноябрь 2023 года организовал размещение на территории Республики Беларусь подразделений иностранной частной военной компании «Вагнер». Он же организовал строительство палаточного лагеря, создание инфраструктурных объектов для обеспечения ее жизнедеятельности. Речь идет о таких объектах, как столовая, склады, тренировочная зона, стрельбища и так далее. Была создана логистическая сеть для обеспечения продовольствием и снабжением. Созданы условия для обучения и тренировки бойцов частной военной компании «Вагнер», наемников. Таким образом, есть достаточное основание полагать, что в действиях Лукашенко содержатся признаки состава преступления, предусмотренного статьей 132 Уголовного кодекса Республики Беларусь, а именно финансирование и иное материальное обеспечение наемников. К сожалению, следует констатировать, что на сегодняшний день преступная деятельность Лукашенко продолжается. Но я уверен в том, что придет время, и он вместе со своими пособниками сядет на скамью подсудимых и понесет заслуженное наказание. Все люди, все цивилизованные люди, все демократические силы, в том числе Координационная Рада, должна для этого сделать, и каждый из нас должны для этого сделать все возможное. Спасибо за внимание. Вялікі дзякуй, спадар Александр, вы уклаліся ў рэгламент. Калі ласка, запрашаю да трыбуны спадара Павла Латушка, лідера фракцыі «Каманда Латушкі и рух за свободу». Калі ласка, міжнародныя механізмы прыцягнення Лукашэнкі да адказнасці. Добрый день, дякую великий. Слушайте, я, может, эту воду трошки приберу. Она так стоит перед усими. Не, ничего. Шановна спадарня спікер, шановна спадарня віце-спікер, шановні колеги, шановні гості, представники сродків масової інформації. На протягу більш ніж 30 років свого знаходження при владі Білорусі Олександр Лукашенко здійснив тисячі злочинств. По його загаді забивали і викрадали людей. По його загаді катували, гвалтили і позбавляли волі білорусів. Зломані тисячі льосів. Білорусь під контролем Олександра Лукашенки перетворилася у арену масового і жудасного гвалту. Білорусь стала територією масового терору. Довгі годи
белорусский диктатор здійсняв своє злочинство з усвідомленням своєї повної безпокараності, наділивши себе практично необмежованими повномоцтвами, усталювавши режим автократії. Лукашенко виключив любую теоретичную магчимость того, что здійсненные им у Беларуси злочинства коли-небудь будут расследованы. Лукашенко старался здійснять свои злочинства тихо и кропково, и он докладно разумел межи своей улады и не дозволял себе у своих злочинствах выходить за их рамки. У ахвяр гэтых злочинств практично не было шансов на то, что здійсненные супротив их деяний коли-небудь будут расследованы при уладе Лукашенко. Так протягивалось до 2020 года, покуль белорусский народ не сказал «хопить» и не выступил открыто супроть улады диктатора. Не маючи магчимости больше утрымливать ситуацию в Украине старыми методами, Александр Лукашенко запустил державную политику тотального террору, переследу усіх нязгодных и тых, кого его улада успрымала як нелояльных. Реализуючи такую политику, Лукашенко перешел межу от здійснення злочинства выключно национального уровня до здійснення одного з самых тяжких международных злочинств – злочинства супроть человечности. Здійснивши гэта злочинство, Лукашенко перешел межу, за якою у яго больше нема юридичного імунітету от криминальной отказности. 26 липня 2023 года Литовский центр права и демократии опубликовал доклад, подрыхтованный совместно с юристами Народного антикризисного управления, у яким переконавча доказана наявність ключових елементів, уластивих злочинствам супроть человечности. Приведены переконавчие факты того, что с мая 2020 года в Беларуси здійсняются широкомасштабный и систематичный напад на частку громадянского насельництва у виконання державной политики, затвердженной режимом Лукашенко, что у своей сукупности является концептуальным элементом гэтых злочинств. Представлены и далей нашими намаганиями протягивают аккумулироваться факты здійснених и здійсняемых забойств, катований, сексуального гвалту, позбавления воли, гвалтовных зникнений, переследу по политичных мотивах и депортации. Гэтые деяния уявляют собой физичный элемент даденных злочинств у названном контексте. Отповедные зверства, признанные злочинствами супроть человечества, управлением Верховного комиссара ООН по правам человека, международной платформой по отказности для Беларуси, международными правооборончими организациями. Агульная колькость ахвяр гэтых злочинств сегодня вылічивается от 300 тысяч до 500 000 человек, громадян Беларуси и замежных громадян. Без сомневу, это самые масштабные международные у Європі за апошні десятиліття. Ключове питання апошніх 4 років. Ці наступить відказність Лукашенко за гэтые злочинства? Ці будуть хоча б частково обновлены правы ахвяраў? Ці магчыма як забяспечыць правасуддзе ў Беларусі? Адказваючы на гэта пытанне, я хочу зрабіць галоўны акцэнт на ключовых перашкодах для дасягнення правасуддзя ў нашай краіне і на тым, што будзе зроблена для іх пераадольвання. Першае, на што неабходна звярнуць увагу, гэта даступныя механізмы забеспячэння правасуддзя. Буду максімальна катэгарычным і адзначу, што такіх механізмаў усяго два. Расследаванне гэтых злачынстваў у рамках нацыянальных сістэм правасуддзя на аснове прынцыпу універсальнай юрысдыкцыі і расследаванне ў рамках працэдур міжнароднага крымінальнага суда. Досвед, заснованы на шматлікіх нашых сустрэчах, паказаў, што ў святле наяўных геапалітычных бар'ераў і недахопаў палітычнай волі сёння не з'яўляецца магчымым недахопаў палітычнай волі сёння не з'яўляецца магчымым стварэнне спецыяльнага міжнароднага трыбунала па Беларусі да моманту змены ўлады ў нашай краіне.
Што датычыцца магчымасцяў расследавання гэтых злачынстваў на аснове прынцыпу універсальнай юрысдыкцыі, важна звярнуць увагу на тое, што гэты механізм выключае магчымасць прыцягнення да адказнасці асоб, якія валодаюць персанальным імунітэтам. Няхай нам гэта не падабаецца ці не, але Лукашенко карыстаецца гэтай прывілеяй. Пры гэтым прыцягненне менавіта галоўнага аўтара злачынстваў супраць чалавечнасці ў Беларусі з'яўляецца нашым абсалютным прыярытэтам. Таму мы разглядаем нацыянальныя сістэмы правасуддзя выключна як дапаможны механізм для расследавання злачынстваў асобамі, якія не валодаюць такімі прывілеямі. У гэтай сувязі абсалютным прыярытэтам для нас з'яўляецца механізм міжнароднага крымінальнага суда. Доўгія гады нашы партнёры, як і некаторыя эксперты, заяўлялі пра немагчымасць вядзення працэсаў па Беларусі ў гэтым міжнародным суде, бо наша краіна не з'яўляецца удзельніцай Рымскага статута. Сапраўды, сёння немагчыма ініцыяваць працэсы ў міжнародным крымінальным суде па злачынствах, здзейсненых выключна на тэрыторыі Беларусі. Аднак Лукашенко ажыццяўляе тэрор супраць так званых нелояльнага яму насельніцтва, выйшаў далёка за межы Беларусі. Як мінімум, 2 з пералічаных вышэй злачынства былі здзейснены на тэрыторыі як мінімум 30 краін удзельніц Рымскага статута. Гаворка ідзе пра злачынствы супраць чалавечнасці ў форме дэпартацыі і пераследу па палітычных матывах. Кажучы аб дэпартацыі, важна разумець, што згодна з практыкай міжнародных крымінальных трыбуналаў, дэпартацыя прадугледжвае не толькі фізічнае выдварэнне ахвяры з тэрыторыі адной краіны ў іншую. Па сэнсе Рымскага статута дэпартацыя азначае не дабравольны характар перамяшчэння праз межы дзяржаў, калі ў ахвяры няма рэальнага выбару застацца на сваёй радзіме. Гэта можа быць звязана, напрыклад, са створанай атмасферай страху і тэрору, якая ўключае абгрунтаваны страх гвалту, затрымання, псіхалагічнага ціску або злоўжывання ўлады. Па мінімальных падліках сёння можна казаць пра не менш чым 300 тысяч беларусаў, якія з'яўляюцца ахвярамі дэпартацыі. Гэта беларусы, якія вымушаны былі пакінуць сваю радзіму, не маючы рэальнага выбару застацца ў Беларусі, бо адзінай альтэрнатывай для іх быў немінуючы арышт, рэпрэсіі, катаванні і іншыя здзекі ў выпадку пазбаўлення волі. Адзначу, што гэтыя лічбы пацвярджаюцца дадзенымі Управлення Верховнага камісара ААН па правах чалавека. Ключавым фактарам, які адкрывае магчымасці для правасуддзя ў дачыненні да Лукашэнкі ў рамках міжнароднага крымінальнага суда, з'яўляецца практыка гэтага суда. Згодна з гэтай практыкай, злачынства дэпартацыі можа быць здзейснена як мінімум на тэрыторыі 2 краін. Краіны, з якой ахвяра была вымушана бегчы, і краіны, дзе такая ахвяра вымушана апынулася. У 2019 годзе у рашэнні аб усталяванні юрысдыкцыі па сітуацыі ў М'янме і Бангладеш Палата папярэдняй вытворчасці, першая палата Міжнароднага крымінальнага суда пастанавіла, што суд валодае юрысдыкцыяй у падобных выпадках, нават калі адна з краін не з'яўляецца удзельніцай Рымскага статуту. Пазней трэцяя палата папярэдняй вытворчасці Міжнароднага крымінальнага суда прыйшла да высновы, што суд будзе валодаць юрысдыкцыяй і па іншых злачынствах, прадугледжаных Рымскім статутам, калі хаця б адзін з іх элементаў быў здзейснены на тэрыторыі краін-удзельніц Рымскага статута. Карыстаючы гэтай практыкай, нашы юрысты сабралі пераканаўчыя доказы таго, што не толькі здзяйсненне Лукашэнкам злачынства дэпартацыі падпадае пад юрысдыкцыю Міжнароднага крымінальнага суда, але і пераслед па палітычных матывах як злачынства супраць чалавечнасці. Улічваючы названыя абставіны, а таксама адсутнасць якіх-небудзь рэальных перспектыў расследавання злачынства Лукашэнкі на нацыянальным узроўні, у верасні 2023 года НАУ звярнулася да Міністэрства юстыцыі Літвы з прапановай перадаць беларускую сітуацыю ў Міжнародны крымінальны суд па артыкуле 14 Рымскага статута. Дадзены спосаб на сённяшні дзень уяўляецца адзіным магчымым для неадкладнага ініцыявання папярэдняга расследавання беларускай сітуацыі офісам прокурора МКС. Перавагай такой працэдуры таксама з'яўляецца тое, што пры прыняцці рашэння аб пераходзе да расследавання па сутнасці офісу прокурора не патрабуецца згоды палаты папярэдняй вытворчасці, што значна скарачае працэс. У выніку наступнай працы нашых юрыстаў, Міністэрства юстыцыі Літвы, а таксама прыцягнутых міжнародных экспертаў, у верасні 2024 года, роўна праз год, урад Літвы
официально передал белорусскую ситуацию в офис прокурора Международного криминального суда. 2 кастрычника з'явилася официальная информация на официальном сайте Международного криминального суда об запуску офисом прокурора МКС попереднего расследования белорусской ситуации. Кожный может зайти сегодня на сайт Международного криминального суда и побачить выники этой працы. Это беспрецедентное досягнение, покольки упершыню процедура по артикуле 14 была використана для передачи ситуации, яка относится до країни, що не з'являється удільницею Римського статуту. Сьогодні дадений винік можуть оцінити тільки експерти, але я сподіваюся, що з часом плен этой праці зможе убачити кожний білорус. Питання, що відбувається зараз і що далі? Запуск процедури попереднього розслідування білоруської ситуації у реальності означає, що внутрі офісу прокурора Міжнародного кримінального суда створена спеціальна група юристів-слідчих, чия задача заключається у визначенні виконання 3 критеріїв по білоруській ситуації. Перше – наявность юрисдикции суда, другое – приймальность ситуации, что включает в себе оценку элемента тяжеру и ситуации и отповедность принципу комплементарности. Это значит, это злочинство не расследуется на национальном уровне. И третье – отповедность интересам правосудия. Это значит комплексный критерий, який оценивает интересы ахвяр, высокую запотребованность расследования, менавіта міжнародным механизмом криминального правосудия. Практика теперешнего офиса прокурора показывает, что при наявности достатковой колькости звесток на оценку этих критериев может спотребиться каля 6 месяцев. Прадказальным и важным для нас кроком з'являецца тое, што за дадзенай сітуацыяй замацавана тая ж палата папярэдняй вытворчасці, што і па сітуацыі Мьянмы і Бангладеш, што з улікам цяперашняй практыкі суда дае нам магчымасць разлічваць на аналагічны падыход. Варта адзначыць, што нават пасля рэфералу Літвы, калі мы звярнуліся да іншых краін з просьбай далучыцца, было выказана шмат сумневаў адносна зробленых намі і Літвой высноў. Аднак, у канцы лістапада 2024 года, за тыдзень до Ассамблеи краін-удзельніц Рымского статута у Газе, офис прокурора Международного криминального суда накіраваў запит у палату папярэдняй вытворчасці суда об выдачы ордера на арешт у дачыненні да прэзідэнта Мьянмы, як за депортацию, так и за пераслед, як злачынствы супрацьчалавечнасці, здзейсненыя экстратэрытарыяльна. Ну і зразумела, чаму міністр замежных справ Лукашэнкі Максим Рыжэнкоў не так давно был у Мьянме, вывучаў досвед. Таким чынам, офис прокурора у аналагічнай ситуации зрабіў дакладна такія ж высновы літаральна 2 месяцы таму. Гэта ўсё дэманструе правільнасць абранага намі прававого шляху, але і надае нам надзею на тое, што дадзены працэс будзе паспяхова даведзен да канца. Аднак канчатковы вынік у многім залежыць менавіта ад нас, ад членаў Координацыйнай рады, ад саміх беларусаў, ад ахвяр гэтых злачынстваў. Па-першае, запуск працэдуры папярэдняга расследавання стварыў магчымасці для праваабарончых арганізацый, юрыдычных цэнтраў, а таксама саміх ахвяр у рамках спецыяльных працэдур давесці інфармацыю аб канкрэтных фактах, сведчаннях, якія могуць дапамагчы даказаць выкананне згаданых працэсуальных крытэрый. Хацеў бы адзначыць, што такія працэдуры маюць пэўную спецыфіку і патрабуюць унікальных ведаў. На дадзены момант НАУ сумесна з нашай партнёрскай арганізацыяй, беларускімі праваабарончымі і міжнароднымі экспертамі рыхтуе пакет такіх дакументаў. Аналагічную працу, але па іншых фактах таксама вядзе міжнародная платформа па адказнасці для Беларусі. Таму я хацеў бы звярнуцца да членаў Координацыйнай рады і ўсіх беларусаў з просьбай дасылаць нам любую інфармацыю, документы, аўдыо, відэазапісы, любыя іншыя матэрыялы, якія могуць пацвердзіць факты арганізацыі Лукашэнкам і прадстаўнікамі яго рэжыму палітыкі пераследу беларускага грамадства і стварэння умоў, якія вымушаюць жыхароў Беларусі пакідаць сваю краіну. Дадзеныя матэрыялы будуць ацэнены і ў рамках усталяваных працэдур перададзены ў офіс прокурора Міжнароднага крымінальнага суда. На дадзены момант каля 30 праваабарончых арганізацый
узялі на сабе абавязак перадаць адпаведную інфармацыю ў офіс прокурора МКС. Вось гэта зварот некаторых з праваабарончых арганізацый. Вельмі важна у як мага карацейшы тэрмін прадставіць офісу прокурора максімальны аб'ём інфармацыі, які дазволіць даказаць выкананне ўсіх неабходных 3 крытэрыяў. Па-другое, я ўжо згадаў пра крытэрый інтарэсы правасуддзя, і ў гэтай сувязі надзвычай важныя з'яўляюцца пазіцыі іншых краін. Па стане на сёння другія краіны не прынялі рашэнне далучыцца да РФ і Літвы. На дадзены момант ужо атрыманы адмовы ад шэрагу нашых ключавых партнёраў. Асобна адзначу, што сярод атрыманых каментарыяў няма ніводнага прававога. То бок юрыдычных падстаў для адмоў у прыняцці такіх рашэнняў няма. У гэтай сувязі я звяртаюся да ўсіх членаў Коордынацыйнай рады зрабіць усё магчымае ў камунікацыі з парламентарамі краін-саюзнікаў, каб яны далучыліся да рэферендуму Літвы у МКС. Завершаючы свое выступление, я хочу адзначыць, што ў выпадку, калі офіс прокурора прыме рашэнне аб пачатку расследавання беларускай сітуацыі па сутнасці, то ордер Міжнароднага крымінальнага суда для Александра Лукашенко практычна немінуючы. Я не хацеў бы казаць пра тэрміны, толькі адзначу, што пры наяўнасці дастатковай колькасці фактаў і ўвагі да беларускай сітуацыі з улікам працэдурных тэрмінаў у Міжнародным крымінальным суде дадзены ордер будзе выдадзены. Дзякуй за ўвагу. Вялікі дзякуй, спадар Павел Латушка. Дзякуй, вялікі сябры. Зараз я адкрываю невялікае абмеркаванне. Вы можете задаць пытанні да дакладчыкаў. Калі ласка, тыя, хто хоча задаць пытанне, выходзяць да вось гэтага мікрафона, называюць, як заўсёды, сваё імя і прозвішча і фракцыю, і да каго вы задаеце пытанне. Нагадаю, што асноўная дыскусія у нас откроется пасля перапынку. Калі ласка, першае пытанне. Владимир Шанцев, «Европейский выбор». Мое пытание Кириллюку. По первому докладу. Ничего не было сказано про подеи 1999 года. Нагадаю, что в этом году были выкрадены и забиты генерал Юрий Захаренко, былый старшиня Центр выборкама Виктор Гончар, выпил кубочек кавы и раптоўна памёр Геннадий Карпенко. Гэта на той час были лидеры белорусской оппозиции, и гэта была вельмі тяжкая страта для белорусской оппозиции напярэдадні выборов, президентских выборов 2001 года. Вось у меня такое пытанне, чаму гэтага события няма, и оно, мне здаецца, павінна быць у дакладзе. Дякую, вялікі спадар Владимир. Калі ласка, Михаил, у вас 3 хвіліны на адказ. Калі ласка, можете падысці да трибуны. Владимир, дякую за пытанне. Відавочна, я разглядаў гэтыя падзеі як магчымую частку даклада. Усё ж такі я вырашыў не ўключаць гэты раздзел, каб сканцэнтравацца на момантах аб тых, якія паўнамоцтва былі захоплены, як, калі, якія артыкулы Конституцыі і Крымінальнага кодекса былі парушаны. Безумоўна, тое, што вы кажаце, гэта ўжо публічна вядомыя рэчы, якія быццам бы ні ў каго не выклікаюць сумневу і якія павінны быць расследаваны, як толькі адбудзецца магчымасць. Дякую, Михаил. Гэта быў адказ. Калі ласка, у нас ёсць наступнае пытанне. День добрый, уважаемые коллеги. Ну, по-перше, я, конечно, падтрымліваю цалкам тую працу, якую робіць НАУ, асабіста Павел Латушко у гэтым накірунку, таму што не гледзячы на тое, як хутка можна атрымаць вынікі гэтай працы, калі
наш супернік, калі Лукашенко і яго рэжым займаецца тым, што неяк процівстаіць гэтым, думаюць, як адрэагаваць, у гэты час яны не займаюцца рэпрэсіямі і нейкімі іншымі злачынствамі. Таму магу толькі падтрымаць гэтую працу. Конечно, у меня были пытанні аб тэрмінах, но я разумею, наколькі немагчыма прадказаць гэтыя тэрміны. Конечно, я ведаю, наколькі много крытычных заўваг. І пытанне у меня малое да Михаила, конечно. Мне падаецца, 61 статья Крымінальнага кодекса зараз уже не дзейнічае. Ну, я, маючы досвід, ведаеце, мне давялося там 7 гадоў таму вельмі так шчыльна вывучаць крымінальны кодекс, а таксама крымінальна-выканаўчы кодекс, а таксама іншыя кодексы, і мне падаецца, што няма ўжо такого артыкула, але, магчыма, я памыляюся. Ну, на права ба яго няма. Александр, вядома так, згодна з правіламі крымінальнага кодекса выкарыстаецца той заканадаўства, якое дзейнічала ў момент, калі злачынства было, калі яно за перыяд памягчалася, то будзе выкарыстоўвацца больш мяккае пакаранне. У Беларусі, на жаль, зусім не тая сітуацыя, бо у нас, здаецца, на працягу апошніх дзесяцігоддзяў пакаранне толькі пагаршаліся і толькі станавіліся больш цяжэйшымі. Таму здаецца, што ў гэтым выпадку яно не будзе прымяняцца, але гэта ж яшчэ будзе залежаць ад таго, у якім годзе будзе дзейнічаць якое заканадаўства, калі будзе магчымасць выканаць гэта. Я разумею, калі перастаў дзейнічаць 61 артыкул? Я сапраўды не ведаю. Там пасля, там у канцы 90-х, здаецца, у 99-м там наступная рэдакцыя прымалася. Дякую. Ну, а по-другое, я хотел бы поддякивать и широ поддякивать другому докладчику Александру Ракицкому. Я адчу такое задовольнение, потому что я бачу, якая праца вами была зроблена. І, не ведаю, для іншых дэлегатаў, якія не маюць такого досвіду крымінальнага пераследавання асабістага, магчыма, не зразумела, што стаіць за гэтымі фармулёўкамі аб'яднаная прыступная злачынная група і ўсё астатняе, якія вывады за кожнай з вашых фармулёвак. Таму могу толькі падзякаваць вашай вялікай працы. Но пытанні у меня такія. Калі мы кажам пра тое, што гэта было зроблена, калі мы кваліфікуем гэта як аб'яднаную злачынную групу, ведаеце, меня таксама пыталіся зрабіць з мяне аб'яднаную групу, я дырэктар і бухгалтер. Вот такая была у нас група. Но ўсё ж таки, калі мы кажам пра злачынства Лукашенка, праз 2 дні беларускія настаўніцы будуць удзельнічаць у злачынстве. Яны будуць падрабляць гэтыя пратаколы. То пытанне, ці ўключаем мы іх у гэтую крымінальную групу для пераследа. Гэта одно пытанне. А другое, ведаеце, ваш доклад 37 сторонок, і ён такое абвінавочанне, гэта такая праца прокурора, але пад ім павінна быць яшчэ 40 тамоў доказаў, ці нехта збірае гэтыя доказы, ці будуць яны. Таму што я лічу, што гэта вельмі важна, не гледзячы на тое, будзе прыцягненне ці не будзе прыцягнення. Крымінальная справа пакладзеная, калісьці яна спрацуе. Таму пытанне, ці наши працаўнікі школ з'яўляюцца, уходзяць у эту групу, і па-другое, ці робіць хто-то гэтую працу по збору доказаў пад гэтымі абвінавачаннямі. І яшчэ раз дзякую за ваш даклад. Дякую, Александр. Калі ласка, Александр, пройдите до трибуны. Что касается преподавателей и членов избирательной комиссии, которые будут участвовать в избирательной кампании электоральной. Формально, с точки зрения уголовного закона, лица, которые совершают преступления и направленные на захват и удержание государственной власти неконституционным путем, а это именно будет касаться тех преступлений, которые совершаются по фальсификации итогов выборов, по сути дела. Формально они являются членами преступной организации, возглавляемой Лукашенко, потому что каждое из этих преступлений, совершенное на каждом избирательном участке, приводит к тому результату, который желателен для организатора этого преступления. Поэтому формально, с точки зрения уголовного закона, это члены преступной организации. Что касается второго вопроса, безусловно,
безусловно, такая работа должна вестись на системной основе. К сожалению, насколько я знаю, то есть вот в среде демократических сил такой работы пока не ведется. Есть доклады Верховного комиссариата ООН, есть доклады Amnesty International, других правозащитных организаций «Весна» и так далее и тому подобное. Но именно вот в таком формате, о котором вы говорите, такой работы, к сожалению, не ведется. Хотя я считаю, что да, она должна вестись, и вот этот доклад мой, я не знаю, первый шаг, наверное, к такой работе. Вот, спасибо. Дякую, Олександр. Ці є у нас ще питання? Коли ласка, прошу до мікрофона. Сергей Петрухин, блок «Воля». 3 докладчика казали увесь час, принаймні я так зрозумів, що самое головное зло – Олександр Лукашенко. Вядома, гэта так. Але спадар Лукашенко без выканаўцаў, што б ён мог зрабіць? Нічога, так? То бачите, питання до мене чи до Олександра? Питання зараз я сформулюю. У вас був там, наскільки я розумію, пропущені події до 2020 року. Ось. І коли ми, наприклад, говоримо про одного Лукашенка, тим самим ми знімаємо відказність з усіх остальних. Тобто, Лукашенко ж виноват. Яны-то типа нет. Я лишу, гэта неправильно. Вось, тому я прошу у вас поглядеть мою працу, которую я зробив, значить, ґрунтуючися на опитних юристах. Ну, і вона, правда, триває 35 хвилин, нам же некуди спішатися, у нас і так часто випадають посідження, так? Вось. І у сувязі яшчэ з гэтым у мяне пытанне асабістае да спадара Ракіцкага і да спадара Павла Латушка, якія пэўны час былі часткай сістэмы Лукашенка і прымалі удзел у стварэнні гэтай сістэмы. Таму што, калі мы кажам рэжым Лукашенка, гэта адно, а зусім іншае гэта злачынная арганізаваная супольнасць. Гэта зусім розныя юрыдычныя паняцці. Таму што злачынная арганізаваная супольнасць, яна значна шырэйшая, чым рэжым какого-то Лукашэнкі, который без выканаўцаў ніхто. І таму у меня вось да вас пытанне, спадар Ракіцкі і спадар Павел Латушка, вы адчуваеце адказнасць за саўдзел у стварэнні гэтай сістэмы ці не? Дякую за питання. Коли ласка, Олександра, пройдіть, а потім коментар від спадара Павла Латушки. Если рассматривать вот ваш вопрос так настолько глобально, то, наверное, все белорусы являются соучастниками вот этого преступной организации, которая, то есть начиная от госслужащих, работников коммунальных предприятий и так далее и тому подобное. Вот в таком ракурсе, я не знаю, как назвать его, это политологический, что ли, ну, наверное, да. Если брать уголовно-правовой ракурс, то очевидно, что нет. Что членами преступной организации являются только те лица, которые непосредственно принимали участие в преступлениях, направленность которых определяется захватом и удержанием государственной власти неконституционным путем. И точка. На этом все. Дякую. Коли ласка, спадар Павел Латушка. Мне цяжка штосьці дадаць, калі высокакваліфікаваны прокурор адказвае на гэта пытанне. Юрыдычна он адказаў абсолютно правильно і зразумела, што за тое, што адбываецца в нашай дзяржаве, нясуць адказнасць мы усе беларусы, якія прымалі ўдзел у выбарах, не прымалі ўдзел у выбарах, галасавалі так ці інакш, рэагавалі ці не рэагавалі на розныя сітуацыі. Зноў жа такі, калі тычыцца мяне, то калі я здзейсню нейкае злачынства, хочу, каб былі прадстаўлены нейкія доказы. І тады я буду рэагаваць на гэтыя доказы. Што тычыцца ўвогуле такога пасыла, давайте, можа, спынімся з гэтай дыскусіі, і гэта пытанне не пра мяне, гэта пытанне больш шырэйшае. Калі мы хочам дабіцца транзіту ўлады, калі мы хочам дабіцца раскола эліт, калі мы кажам, што з таго боку злачынцы, усе тыя дзяржаўныя служачыя,
калі дзяржаўны служачы прымае рашэнне перайсці на бок дэмакратычных сілаў, не пагаджаецца з гэтай сістэмай, прымае гэтае рашэнне, пераходзіць на гэты бок, і тут на яго выліваецца бруд, яго атакуюць, то я вам скажу шчыра, то тыя мои былыя калегі, якія глядзяць на гэта, яны падумаюць, а пакуль халеру мне сюды ісці. Ну, няма сэнсу, бо лепш ужо застацца там, бо тут, калі ты прыйдзеш, тебе все равно будуць біць, паласкаць і, можа, беспадстаўна яшчэ казаць, што хтосьці з нас зрабіў злачынства. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікія сябры. Я закрываю першую частку нашага пасяджэння. Хочу сказаць, што ў нас ёсць час да 13:40 хвілін, да 14:20 хвілін, таму я вас чакаю тут у 14:20. У СМІ ёсць шанец узяць каментары ад нашых выступоўцаў, ад чальцоў каардынацыйнай рады. Яшчэ раз дзякую і убачымся пасля перарыва. Дзякуй.
парламенцкіх слуханняў Координаційнай Рады Беларусі аб адказнасці Александра Лукашэнкі за злачынствы. І я открываю дискуссию. Сегодня на дискуссию у нас заявлены докладчики. Это Артем Брухан, фракция «Команда Латушки» и «Рух за свободу», Виталий Рымашевский, фракция «Наша справа. Белорусские христианские демократы», это Валер Мацкевич, фракция «Европейский выбор», а таксама Сергей Пятрухин, фракция «Блок воля». Калі ласка, у парадку, у якім да мяне трапілі заявки, прошу до трибуны. Артем Брухан, табе слово. Калі ласка. Паважаны гаспадарні спикер, паважаныя чальцы Координаційнай Рады. Па-першае, хацеў бы падзякаваць дакладчыкам за выступы, за іх экспертызу і смеласць выступіць па такім складаным і ў нейкім сэнсе небяспечным пытанні. Па-другое, хацеў бы заклікаць чальцоў Координаційнай Рады падтрымаць ініцыяваную нашай фракцыяй «Команда Латушки» і «Рух за свободу» дэкларацыю па выніках слуханняў і дакладаў, якія мы сёння заслухалі. Барацьбы беларускага грамадства за свае правы. Заклік да краін і міжнародных арганізацый не прызнаваць фіктыўныя безвыбары дапамагае захаваць максімальна моцны палітычны ціск на рэжым, перашкаджаючы яму легітымізавацца за кошт падману і рэпрэсій. Акрамя таго, дэкларацыя, безумоўна, падкрэслівае неабходнасць прыцягнення Александра Лукашэнкі да адказнасці за злачынствы, у тым ліку міжнароднага характара, што сведчыць пра тое, наколькі істотна беларускаму грамадству мець справядлівае правасуддзе. І я звяртаюся да чальцоў Координаційнай Рады на ваших міжнародных сустрэчах, калі ёсць такая магчымасць, узнімаць пытанне адказнасці рэжыму Лукашэнкі за злачынствы супраць беларускага народу і лабіраваць тыя інструменты, якія дасяжаны на сённяшні дзень, і яны зазначаны ў гэтай дэкларацыі. Думаю, усім зразумела, што рэжым паспрабуе праз падман запэўніць заходнія краіны ў сапраўднасці імітацыйнага працэсу, які ён цынічна называе выбарамі. Але роля Координаційнай Рады у тым ліку у тым, каб зафіксаваць пазіцыю дэмакратычнай часткі беларускага грамадства і даслаць унутр краіны ясны сігнал, што на міжнароднай арэне паляпшэнне адносін з заходнімі краінамі немагчым без уліку інтарэсаў дэмакратычна настроенай часткі беларускага грамадства. Да такіх інтарэсаў у першую чаргу адносіцца вызваленне палітычных зняволеных, спыненне ўсіх відаў рэпрэсій і правядзенне паўнавартасных палітычных рэформаў. Без вырашэння гэтых ключавых пытанняў любыя спробы наладзіць дыялог з Захадам будуць мець лімітаваны характар. Асобна хацеў бы зазначыць, што ў дакладзе Александра Акіцкага найбольш выразна пазначана роля Александра Лукашэнкі і вышэйшага палітычнага кіраўніцтва ў тым, што адбываецца ў Беларусі. Разам з тым хацеў бы адзначыць, што пад вышэйшым палітычным кіраўніцтвам не хацелася б мець на ўвазе ўсіх дзяржаўных служачых. Мова ідзе пра канкрэтнае кола асобаў, якія прымаюць рашэнні і маюць вырашальны ўплыў на палітычную сітуацыю. І гэтыя людзі павінны панесці безумоўную адказнасць. У сувязі з гэтым астатнім дзяржаўным службоўцам і прадстаўнікам бізнес-эліт важна ўжо сёння ацэньваць перспектывы працы ў Беларусі пасля сыходу Александра Лукашэнкі з пасады. Для таго, каб захаваць незалежнасць нашай краіны і забяспечыць яе стабільную будучыню, спатрэбіцца шырокі дыялог паміж грамадствам, дзяржслужбоўцамі і эканамічнымі коламі. Гэта азначае неабходнасць мець доўгатэрміновае бачанне таго, як мусіць быць уладкавана грамадскае палітычнае жыццё, каб гарантаваць захаванне незалежнасці Беларусі і стварэнне спрыяльных умоў для развіцця нашай краіны. Але на сённяшні дзень Лукашэнка незаконна ўтрымлівае ўладу, што спрыяе толькі працягу грамадска-палітычнага крызісу ў Беларусі. Ніякія імітацыйныя працэсы не могуць вырашаць першакрыніцы гэтага крызісу. Усе іншыя інстытуцыянальныя інструменты, якія могуць скіраваць сітуацыю да законнасці, якія былі агучаны ў дакладах, фактычна блакуюцца Александром Лукашэнкам. У выніку гэты крызіс набывае працяглы характар і шкодзіць інтарэсам усяго беларускага грамадства і пагражае незалежнасці Беларусі. Толькі праз забеспячэнне правоў чалавека і спынення рэпрэсіўных практык можна пабудаваць устойлівы фундамент для ўмацавання незалежнасці нашай краіны і далейшага супрацоўніцтва з дэмакратычнымі дзяржавамі. Дзякуй. Вялікі дзякуй, Артём. Калі ласка, наступны спадар Віталій Рымашевскі,
Фракція «Наша справа», белорусские христианские демократы. Вам слово. Нагадаю, что регламент у нас не больше за 7 хвилин. Добрый день. Дорогие коллеги, шановная спадарня спикер, дякую вялікі за магчымасць выступіць тут. І я хочу звярнуць увагу і данесці до вас информацию про яшчэ одно жахлівае, я бы сказал, вельмі важное парушэнне права грамадзян Республики Беларусь, про которое, на жаль, апошнім часам мало кажуць, потому что, напэўна, не все можно заўважыць за такими проблемами, как фальсификация выборов альбо массовые репрессии, але тым не менш. Порушение права на свободу сумления и веровызнания в Республике Беларусь. Режим Лукашенки, треба нагадать, что право на свободу сумления и веровызнания есть фундаментальным правом человека. И так само зафиксовано как право усіх громадян Республики Беларусь у Конституции Республики Беларусь от початку заснавання атрымання незалежности нашей краины в минулом стагоддзі. Порушение права на свободу сумления в Беларуси носит системный характер. И яны пачаліся с приходом до улады Александра Лукашенко и час от часу узмацнялись альбо становились меньше. Основные виды репрессий и порушений права на свободу сумления в Беларуси, которые были на протягу апошніх 15 год. Першае, это отказ у аренде памяшкання. И массовые выпадки особливо узмацнились с 2021 года. Публичный захоп памяшкання. Например, будинок церкви «Новое жыццё» был захоплен, а пасля зруйнаваны будинок, который находится на территории Республики Минск, на территории Минска, столицы Республики Беларусь. У католических верующих у Минску отобрали костел католический. Это только те выпадки, про которые все ведают. Але нам вядомы про десятки выпадков, когда расторгают домову помешканию, и верующие просто позбавлены места для молитвы. Арышты и штрафы за реализацию права на споведание религии. Например, за хрещение, нават на приватной территории, вводятся штрафы альбо арышты пасторов, святаров. Унутранные репрессии. Режим Лукашенко цісне на кіраўніцтва всіх без выключения конфессий с тем, как было звольнение и замена святаров, которые отмовляются ретранслировать лукашенковскую пропаганду, и их заменяют на лояльных до Александра Лукашенко, до державного режима Лукашенко особо. Унесение в экстремистские списы религийных и информационных СМИ, а так само особных святаров, арышты святаров. Больше за 70 человек святаров, пасторов было арештовано, кинуто за краты с 2020 года. Административные присуды и криминальные присуды. И самые жахливые приклади репрессий, напевно, вы ведаете, проиллюстрировать некоторые из них я уже назвал, але я нагадаю про то, что православный святар Сергей Розанович был присуджены до 16 годов позбавления воли по обвинуваченням участия в преступной организации покушения на захват улады. Это у минулом году ксёндз Генрих Акалотович 11 год. Державная здрада. Таких артыкулаў не было з часоў Савецкага звязу. І зараз режим Лукашенко вырашыў узмацніць рэпрэсіі, быў прыняты новы закон аб перарэгістрацыі, ад усіх рэлігійных супольнасцяў і арганізацый, заснаваных на веры, патрабуецца абавязковая перарэгістрацыі. Гэта важна не толькі для верующих, тому што гэтая частка грамадзянскай супольнасці ў Рэспубліцы Беларусь засталася апошняй часткай, которая мела магчымасць легальнай дзейнасці ў Рэспубліцы Беларусь. Тому што религийные супольности – это не только вызнание веры. Это так само доброчинные организации, это организации, которые допомагают бездомным, немоглым, допомагают выйти с наркотичной залежности людей и так далее. Теперь яны находятся под погрозой знищения. До сярэдзіны гэтага года усе организации мусят пройти перерегистрацию. Закон дзейнічае уже полгода. За этот час прошло перерегистрацию только одно объединение – Белорусская православная церква, причем в выгляде объединения. Уже доходит информация про то, что отмовляют
у рэгістрацыі масава, асабліва невялікім супольнасцям у малых гарадах. І я хочу нагадаць, што ў 2021 годзе быў зноў прыняты, вернуты нормы закона, крымінальная норма за дзейнасць ад імя незарэгістраванай арганізацыі. Это значит, што калі вернікі працягнуць маліцца без рэгістрацыі альбо збірацца, ім пагражае да 2 год пазбаўлення волі зараз. Але гэта яшчэ не ўсё. Ёсць у таталітарных рэжымаў, мы ведаем, 2 стратэгіі знішчэння царквы. Першая стратэгія, 2 стратэгіі змагання з незалежнымі церквамі. Первая стратегия – это стратегия, которую применял Советский Союз, альбо она применяется, знаешь, в Полночной Корее зараз, это когда церкви обещаются ворогам и их спробуют знищить. Другая стратегия, другий подход – это стратегия нацистской Германии, Адольфа Гитлера, когда с церкви спробовали сделать инструмент идеологичной пропаганды, и зараз мы бачим по такому же принципу дзейнічае кремлевский, путинский режим с русской православной церкви, из іншых конфессий спробуют сделать не просто их знищить, але спробуют подтаркаваць, каб яны ретранслировали кремлевскую пропаганду. И менавіта такая мета ставится режимом Лукашенко, потому что лояльные до улады святары с одного боку репрессуются все те, кто выказывается супраць гвалту, супраць войны, а з іншого боку массово мы фиксуем порушения лояльными до улады святарами законодавства Республики Беларусь, калі яны выказываются падтрымку войны, удзельнічаюць у палітычных акциях у падтрымку Лукашенко, и гэта не только не карается, але и стимулируется. Я хочу подкрэсліць, что сёння у рэлігійных супольнасцей унутры Беларусі абмежаваная вельмі магчымасць выказаць свой пратэст супраць таго, што адбываецца. Таму у гэты одна ілюстрацыя. На суд да спадара ксяндза Генрыха не пришел ни один представник Курии, ни один представник католицкого костела официально. Потому что яны ведаюць, что публічная падтрымка репрессаваных нават святароў альбо ксяндзоў з іх супольнасцяў пагражае яшчэ большымі рэпрэсіямі ў дачыненні да вернікаў. Таму вельмі важна сёння наш з вами голас, вельмі важны голас грамадзянскай супольнасці, которая можа пра гэта казаць, вельмі важна міжнародная салідарнасць. І я сёння тут, на гэтай трыбуне, дзеля таго, каб агучыць гэту праблему, агучыць гэта пытанне і заклікаць да салідарнасці, заклікаць таксама да прыцягнення да адказнасці ўсіх вінаватых, таму што можаце азнаёміцца з маім дакладам падрабязней, ён дасяжны на старонках Координацыйнай рады, але такімі дзеяннямі рэжым Лукашенко парушыў цэлы шэраг міжнародных норм, которые падпісаны Республікай Беларусь былі, а таксама унутранае заканадаўства і перадусім Канстытуцыю Республікі Беларусь. Дзякуй за увагу, калі ёсць нейкія пытанні, гатовы адказаць. Дзякуй, спадар Віталь. Абмеркаванне ў нас будзе пасля усіх дакладаў. Дзякуй вялікі. І зараз я аддаю слова спадару Валеру Мацкевічу, фракцыя «Еўрапейскі выбар». Калі ласка. Вітаю, паважанае гаспадарства. Дзякуй, што мы змаглі тут сёння сабрацца па выключна важнай тэме, якую мы мусім вельмі дакладна абмяркоўваць менавіта на гэтым гістарычным этапе. Узадаў выраз Михаила Кіраўлюка пра тое, што адсутнасць адказнасці забівае, і сапраўды безнаказанасць яна памнажае беззаконне. Менавіта таму буду мець зараз некалькі каментароў і прапаноў у працяг тэмы. Я лічу, што мы, як прадстаўнічы орган дэмакратычных сіл Беларусі, мусім працаваць яшчэ больш шчыльна над адвакацыяй ініцыявання краінамі ЕС уласных расследаванняў злачынстваў у межах міжнароднага крымінальнага суда, а таксама па магчымасці далучацца да літоўскага кейса. Я думаю, что мы можем зрабіць больш ва ўзаемадзеянні з міжнароднымі арганізацыямі, такімі як Савет Европы, ААН, АБСЕ, і наша адказнасць, каб Беларусь была у павестцы.
Шмат казалі пра персанальную адказнасць Лукашэнкі. Тут былі каментары калегаў адносна ключавых асобаў рэжыму. І шмат ужо зроблена адносна персанальных санкцыяў. Дзякуй усім тым, хто гэтым займаецца. І думаю, што можам спрыяць пашырэнню санкцый супраць ключавых асобаў рэжыму. Шмат таксама казалі пра тых чыноўнікаў, якія сёння знаходзяцца ў сістэме. І, на мой погляд, важна працягваць дыскусію адносна механізмаў люстрацыі для удзельнікаў рэпрэсій у тым кантэксце, што мы мусім казаць пра тое, што люстрацыя – гэта тое, што будзе датычна не людзей, якія датычацца да тых ці іншых прафесій, а гэта будзе датычыцца тых спраў, тых учынкаў, якія яны зрабілі. Бо чаму гэта важна? Мы мусім забяспечыць магчымасць для супрацоўніцтва з боку асобаў, якія гатовы адкрыта прызнаць сваю віну і садзейнічаць пераходу. І тут выключнае значэнне мае прапрацоўка пэўных крытэрыяў люстрацыі з улікам міжнароднага досведу. Я ведаю, што ёсць напрацоўкі і ў каманды юрыстаў офісу, праваабаронцаў. КС мусіць заняць тут сваю ролю. Важна арганізаваць шырокую дыскусію працэсаў люстрацыі для дзяржаўных чыноўнікаў, суддзяў і сілавікоў, якія удзельнічалі ў рэпрэсіях. А тыя чыноўнікі, суддзі, якія не удзельнічалі, і мы можам з вами гэта высветліць, каб у іх быў шанец на пакаянне. Таксама тут вельмі важнае значэнне мае, безумоўна, архівы доказаў і забеспячэнне збору і захавання дакументаў, якія пацвярджаюць сістэмныя парушэння. Безумоўна, у нас, я веру, будзе магчымасць для адкрыцця архіваў праваахоўных органаў і стварэння базы дадзеных па фактах злачынства. Безумоўна, гэта наступны этап. Я веру, што гэты перыяд, які мы сёння называем транзітны, ён наступіць, і тут мы мусім быць падрыхтаваныя. Падрыхтаваныя, каб нацыянальны міжнародны трыбунал, ён быў рэалізаваны. І тут спрыянне міжнароднаму супрацоўніцтву для забеспячэння справядлівасці грае выключную ролю. Шмат можна казаць пра падтрымку ахвяр рэжыма Лукашэнкі, і ёсць ужо, існуюць праграмы рэабілітацыі для ахвяр рэпрэсій, якія ўключаюць псіхалагічную і фінансавую дапамогу. І тут мы можам выбудоўваць добрую супрацу і з аб'яднаным пераходным кабінетам, і з офісам Святланы Ціхановскай. У будучым нас чакае, безумоўна, рэформа прававой сістэмы і дзяржаўных інстытутаў, а гэта значыць поўная перазагрузка судовай сістэмы з выдаленнем службоўцаў, якія удзельнічалі ў рэпрэсіях. Таму разгляд магчымасці стварэння інстытута амбудсмана па правах беларусаў як незалежнага механізму маніторынгу і абароны правоў, тут ёсць ізноў жа поле для кансультацый і з праваабарончым сектарам. І я гляджу тут на дэпутата незалежнасці Анатолія Лебедзькага, які падымаў гэтае пытанне ўжо ў Брусэлі. Таму, резюмуючы, я хочу пакінуць тут некалькі прапаноў для нашай дальнейшай працы. Я перакананы, што мы можам зрабіць шмат у спрыянні распрацоўцы і адвакатаванню канцэпцыі пераходнай справядлівасці. Я думаю, што мы мусім абмяркоўваць в бліжэйшы час магчымасць стварэння інстытута амбудсмана па правах беларусаў як незалежнага механізму маніторынгу і абароны. І я думаю, што у Коордынацыйнай рады таксама будзе магчымасць бліжэйшым часам зладзіць шырокую дыскусію, як я ўжо казаў, адносна пытанняў ілюстрацыі і пераходнай справядлівасці, і разгляд магчымасці стварэння інстытута нацыянальнай памяці як платформы для захавання гістарычнай праўды лічу таксама вельмі важным накірункам дзейнасці. Дзякуй.
Дякую, спадар Валер. І зараз я запрошую на трибуну спадара Сергія Петрухіна. У перапынку спадар Сергій падышоў да мяне і сказаў аб тым, што ім таксама была праведзена вялікая праца і ёсць таксама такі больш пашыраны даклад, які я папрашу пазней сакратарыят таксама апублікаваць у каналах Координацыйнай рады. Гэта ўзнікненне і развіццё арганізаванай злачыннай супольнасці Лукашэнкі ў Рэспубліцы Беларусь, развіццё і сучасны стан. Цяпер, калі ласка, 7 хвілін, вам слова. Дякую. Вітаю всіх, поважаныя сябры. Дэмсілы шмат разоў заклікаюць на міжнародных сустрэчах, призываюць к прыцягненню рэжыма Лукашенка да адказнасці. Но вось такое пытанне. Мы ні разу, прынамсі я гэтага не чуў, не установілі, не выявілі гэтых асобаў, памагатых Лукашенка. Мы не ведаем, хто рэальна хаваецца за гэтым тэрмінам рэжым. І вельмі важнае удакладненне не рэжым, а арганізаваная злачынная супольнасць. Арганізаваная злачынная супольнасць. Вось Павел Латушка, напрыклад, кажа, што ні чыноўнікі, ні радавыя міліцыянты, ні прокуроры, которые добраахвотна за деньги вступили в гэтую организованную злочинную супольность, не виноваты. Народ виноват весь. Слухайте. Я прошу парадку, калі ласка, ваши 7 хвілін, далей мы перейдем до дискуссии. Окей. Маўляў, виноваты весь народ. Пробачьте. Я, напрыклад, не виноват. Я не был ни силовиком, я не был чальцом выбаркама. Навошта на меня перакладаць вось гэта, мне гэта непрыемна. Вось, далей. Мы зараз скажем, чыноўнікі не виноваты, потым Голбазик не виноваты, потым Вертухай, начальники колонии не виноваты. Кто народ виноват? Не ходили на выборы, ничего не робили. А мы такие все хорошие, четкие. Мы не виноваты. А якім транзіце ўлады мы можам казаць, калі 4,5 гады гэтыя самыя чыноўнікі спакойна сядзяць на сваіх працоўных месцах, спакойна глядзяць, як рэпрэсуюць, катуюць беларусаў. Што не зробяць? Яны ж тут ні пры чым, это Лукашенко ўсё. Канешне. І тады пытанне да Павла Латушкі і да спадара Ракіцкага. Толькі вы год чакаеце, што яны будете чакаць, што яны перайдуць на бок народа. Вось гэтыя чыноўнікі. Яны не перайдуць, не хвалюйцеся ніколі. Вось, таму што што? Мы кажам, мы ціснем на рэжым. Мы тут іх... Да я вам могу привести шмат прыкладаў, калі дзеці чальцоў, старшынь, выбарчых камісій спакойна жывуць у Европе, вучацца іх дзеткі тут, яны спакойна ганяюць сюды, для іх нічога не змянілася, у іх усё чётка, яны не адчуваюць, што ёсць какая-то апозіцыя, ёсць какие-то людзі, якія супраць іх. Да гэта смешна, насамрэч. Мы такія адной рукой, давайте там ціснем на рэжым, а по факту, а давайте візы усім беларусам, усім, без удакладнення, усім пацярпелым ад арганізаванай злачыннай супольнасці беларусам і іх сем'ям. Вось каму трэба даваць візы. Дапамагаць ім і дапамагаць добраахвотнікам, якія сваёй кроўю, сваімі пакутамі ў лагерах зрабілі так, што да беларусаў у Европе ставяцца па-людску, а не выганяюць з бараў і не адмаўляюць ім у кубкі кавы. Вось яскравы прыклад. Машэнскі, который был унесен у спіс санкцыяў. И такое пытанне у людей, они пытаются, а кому им там платить за позиция? Дэмсілам, кому платить Машэнскі? Я такой, я не ведаю, мне так напэўна не платить. Я задаю пытанне ў чате, Павел Латушка не отказывается, ходить, ухиляется. Анжелика так само не хочет на гэтае пытанне отказывать. Ён жыве ў Европе, гаманец Лукашенко.
А мы такие думаем, ну нормально, что Варшава великая, он нам не перешкоджає, нормально, пусть все живе. Може, він реально неким чином удзельнічае у прасоўванні дымсілаў. Я не ведаю, мне нічога аб гэтым не вядома. Вось. І таму я бы хацеў, каб Координаційная рада унесці гэта ў прапанову, выказала сваё кожны у апозіцыйнай радзе. У Координаційнай радзе прагаласаваў, як ён ставіцца да знаходжання гаманца Лукашэнкі у Варшаве. Вось. Ну і прыняць нейкія рухі для таго, каб яго тут не было. Я пісаў у чаце вось пра гэтую справу і такія пытанні. Вось, сябры, Машэнскі саўдзельнік злачыннага рэжыму Лукашэнкі, спадар Ракіцкі, скажыце, калі ласка. Машэнскі Александр. Не, можете не писать, просто да или не, и все. Нет. На сегодняшний день, если мы говорим Ну, нет, просто да или нет. Будет Уважаемые сябры, я прошу парадку. Калі ласка, калі вы скончыце свою прамову, мы пачнем дискуссию. Вот, да. И я просто хотел бы, чтобы кожны проголосовал. Вот, например, спадарыня лічыць, что ён не саўдзельнік рэжыма. Гэта её меркаванне, у нас демократия. Все верно. Вот. И закликаю Координаційную раду третьего скликания стварыць сумесную заяву наконт припынення знаходжання у Євразвязі гаманца злачыннага рэжыму Лукашенко и чальцов яго семьи Александра Машэнскага. Мы кажем про Машэнского, который был уключен у спіс санкцыйны. Гэта розныя рэчы. Вось. Разослаць адымяк ва все дзяржаўныя інстытуцыі Еўразвяза гэтую рэзалюцыю, што Координаційная рада супраць таго просто праявіць сваю пазіцыю, ну і пажадана яго адсюда выкінуць. Да? Вось. Выпрацаваць агульную стратэгію па бізнесам, звязаным з арганізаванай злачыннай супольнасцю Лукашенка, што працуюць на рынок РФ і па сутнасці падтрымліваюць рэжым. Вельмі мне непрыемная такая рэч, што регламент полхвилинки. Окей. То бок мы одной рукой кажем, мы тиснем на режим, а другой рукой мы такие, давайте все заезжайте сюда, и тут едут. Дочка катается, Ката, который меня катовал на ИК-3, дочка его ездит в Европу спокойно, их целая экипа этих людей. А мы такие, что у нас нельзя разработать чекинг, чтобы они разумели, Европа это не для них, нехай они живут у своем в этом, то, что они там створили. А вот кому треба допомога, тому треба допомагати. Дякую за увагу. Сергій Петрухін, Блок Воля. Дякую, спадар Сергій Петрухін. Калі ласка, паважаныя дэлегаты і дэлегаткі, я адкрываю дыскусію. Хто хоча даць каментар альбо задаць пытанне да тых, хто зараз выкладаў свае даклады, калі ласка, прайдзіце да мікрафона ў цэнтры залі і назавіце сябе і сваю фракцыю. Першае пытанне у нас ўжо ёсць. Наступная будзе спадарыня Тацяна Мартынова, калі ласка. Вітаю, сябры, Павел Мар'евскі, фракція «Европейский выбор». Хочу заўважыць ваше внимание на судаклад Валерия Мацкевича. Там вельмі слушныя прапановы, і мне падабаліся две апошнія прапановы по омбудсмену і по Інстытуту нацыянальнай памяці. Пытанне у меня до Сергея Петрухіна, калі ён кажа у сваім судакладзе пра дзяцей гэтых машэнскіх і ўсіх астатніх беларускіх гаманцоў. Ці я правильно зразумеў, што вы лічыце, што дзеці адказныя за справы сваіх бацькоў? Дякую. Калі ласка, пройдите до микрофона. Вам слово. Это было питание для вас. 3 хвилины, калі ласка. Безумовно, я не лічу, что дети не адказны за тое, што робяць іх бацькі, але гэта, я лічу, гэта вайна, і так трэба, каб было. А то атрымоўваецца, што типа матуля падрабляе выбары, а сынуля тут вучыцца і нармальна себе адчувае, матуля да яго ездзіць сюды. Так, я лічу, што так павінна быць. Дякую за ваше меркаванне. Наступная рэпліка, калі ласка, спадарыня Тацяна Мартынова, фракцыя «Хопіць баяцца».
уж моя скандалисточка. Починається тут час марновать только на переходы. Ну, давайте так. Я все-таки хочу высказаться, потому что я очень люблю двойные стандарты. Я очень ценю тех людей, которые в 2020 году многим рисковали для того, чтобы у нас все получилось. Жаль, что у нас не получилось то, что мы хотели. Поэтому я считаю сегодня преступным обвинять кого-то до 2020 года в работе на режим. Знаете, как нас называют? Двадцатники. Я очень благодарна людям из системы, таким как Александр Ракицкий, таким как Павел Латушко, таким как Владимир Остапенко. Помните, был еще Лещеня, еще многие, которые потом под давлением, но выбрали себе другую судьбу, остаться в своих коттеджах и сделать вид, что ничего не было. Я очень благодарна таким людям, как Манько, которые потеряли до хрена. Я думаю, что очень многие бизнесмены, которых мы с вами сегодня знаем, скажем так, заняты сегодня далеко не тем и ведут не тот образ жизни, к которому они привыкли, пожертвовали своими семьями, детьми ради того, чтобы у нас был шанс жить в другой стране. Я считаю, что это нужно ценить и уважать и говорить спасибо как минимум. А не заниматься гопничеством и прыгать на людей за то, что какое-то время у нас в стране многие пытались, честно пытались, просто честно работать и что-то менять без революции. Мы, белорусы, мирные люди, помним, да? Мы все время думали, что мы как-то, может быть, вот еще один нормальный пришел. Еще, у меня же тоже есть регламент, да, поэтому я быстро сейчас заканчиваю. И, может быть, мы без потрясений сможем. И, может быть, мы сможем по испанскому варианту, да, там еще по какому-то, по чилийскому, в конце концов. Но у нас не получилось, и сегодня мы имеем то, что имеем. У меня вопрос к Ракицкому, кстати, к Саше. Саша, к тебе. Потому что мне хотелось бы, чтобы мы сегодня что-то обсудили на будущее нашей страны, которое, я верю, в которое когда-нибудь будет. Значит, очень много всяких визий и стратегий было в свое время в Украине, еще до полномасштабного вторжения. И по реформам там, и по всякому разному, там были разные рабочие группы, завалили трошки реформу МВД и так далее. Но сейчас Украина заключила столетнее стратегическое сотрудничество с Британией. И это очень интересный документ, который я внимательно посмотрела. Там есть один момент. Кроме экономического, военного сотрудничества, там ВПК, безопасность, силовое реагирование там, и так далее, и так далее. Там есть переход на британское право, на английское право. Вообще, в принципе, всей Украины. То есть это по факту, это есть в этом договоре, да, о столетнем стратегическом сотрудничестве. Что это значит? Это значит, что, в принципе, Конституцию переписывать уже не надо. Мы берем то, что работает там с 1616 года, да, или с какого там, где потом были только поправки и гибкое утверждение парламентом изменений, да, декретов там и так далее, их законодательства, соразмерно требованиям времени. Так, может быть, мы тоже, в общем-то, сегодня, когда говорим о реформах, когда Лебедько 84-й год уже подряд пишет Конституцию, да, когда мы на все на это тратим время, обсуждаем, может быть, правда, может быть, нам не стоит выигрывать велосипед, может быть, в первую очередь нам нужно определиться с партнерами и продвигать какую-то уже имеющуюся модель государства, которая подходит нам, исходя из нашего авторитета и исходя из системы, которую мы все равно до конца не развалим, но которую, вот, Саша, ты как системный человек, мы могли бы перестроить. И которая бы органично, сейчас я не говорю о тех, кто совершал преступления, я сейчас говорю о тех, кто прямо сегодня, прямо сейчас, сидя в своих кабинетах, на ксероксе копируют нам документы, присылают информацию и помогают держать руку на пульсе. Я таких людей знаю. Я их буду защищать от таких, как Петрухин, в будущем. Спасибо.
Дякую, Тетяна. Калі што, у цябе яшчэ ёсць 2 хвіліны, таму што табе даю час як для дакладчыка, ты прадстаўляеш сваю фракцыю, калі што, у цябе ёсць яшчэ хвілінка ці 2. Калі ласка. Класс, в какой веке решила долго не разговаривать? Это то не дали. Бонус, приятный бонус. А сейчас песня. Шучу. На самом деле, я сегодня сюда приехала, в общем-то, вы знаете, да, что у меня каждый раз это веселье приезжать на наши собрания из Украины, когда туда 800 километров, обратно с прохождением всего, что мы любим, погоджение, СБУ, допросы, все знают меня там, нет, все, но тем не менее, так это работает. И вы знаете, я очень рада, что у нас это офлайн такие встречи происходят, потому что большинство здесь сидящих я всегда очень рада видеть. Ртом в ухо поговорить, посмотреть в глаза, обнять. Это относится, конечно же, не ко всем, некоторых я искренне презираю, но это то, что держит меня в этом движении. Я вам честно скажу, если бы не вы, если бы не ты, Анжелика, не ты, Стася, не еще многие люди в этом зале, я бы уже давно пошла жить свою жизнь, слава Богу, она у меня не самая плохая. Спасибо. Дякую, дороженька. Дякую велике. Перше питання було від спадара... Так, перший був, напевно, спадар Павел Латушка. Калі ласка, далей буде Олександр Лапко. І так само ще буде тут коментар, каб дати коментар на питання спадарні Тетяни. Калі ласка, Павел Латушка. Я хочу отказать на закиды абсолютно хлусливые и бесподставные одного из коллегов. Ну, по-перше, что тычется ГУБОПіка и КДБ. Безумовно, я выступаю за то, что те злочинства, які были здійснені ими, злочинцы были покараны. И у гэтым рэчышчы уже роблю, а не просто разглагольствую. И конкретные вынікі. По-перше, ГУБОПіка и КДБ признаны террористичными организациями рашеннями 2 парламентов – Литвы и Чехии. И менавіта над гэтым працавала команда Народнага антыкрызіснага ўправлення. На жаль, іншыя краіны пакуль не падтрымалі гэтага, але гэта факт, гэта дзеянне. Фактам з'яўляецца тое, што мы ўвялі десятки, калі не сотню супрацоўнікаў гэтай сістэмы, рэпрэсіўнай сістэмы пад санкцыі Еўрапейскага Саюза, США, Канады, Великобритании и іншых краін. І дасье на гэтых асобаў пісала команда Народнага антыкрызіснага ўправлення, тому што перадусім мы займаемся персанальнымі санкцыямі. Мы дамагліся, што Нацыянальная прокуратура Польши выдала 6 ордераў на арэшт тых, хто займаўся катаваннямі ў Беларусі, у тым ліку дырэктараў Жодзіна, Акрэсціна, супрацоўнікаў ГУБОПіка. Гэта канкрэтныя справы, а не просто словы. Калі тычыцца дзяржаўных службоўцаў, я ўдзячны каля 300 дыпламатам цэнтральнага апарата і пасольстваў, консульстваў Беларусі за мяжой, якія зайшлі з сістэмы, пачынаючы з 2020 года. Першы вялікі адток быў 2020-2021, другі 2022, калі пачалася вайна. Каля 300 дыпламатаў. Што нам зараз сказаць? Вы злачынцы? Вы працавалі на сістэму? Я ўдзячны ім, што не зрабілі гэты крок. Я ўдзячны 5 амбасадарам, якія публічна заявілі аб сваёй пазіцыі і былі звольнены з пасадаў. Гэта важна. Калі мы хочам раскалоць сістэму, мы павінны ім сказаць за гэта таксама, паціснуць руку. Бо інакш мы не даб'емся перамогі. Калі мы сёння ствараем сітуацыю, што тыя, хто працаваў там, злачынцы, то яны будуць далей з гэтай сістэмы. Таму гэта не так проста акрэсліваць. Што я хацеў падзякаваць 2 судакладчыкам, выступоўцам у прэніях. Гэта Валерыю Мацкевічу за вельмі цікавыя і важныя прапановы і Віталію Ромашэўскаму менавіта фокус на канфесійную сферу, на тыя рэпрэсіі, якія ажыццяўляюцца ў адносінах і каталіцкага касцёла, рымска-каталіцкага і праваслаўнай царквы, іншых канфесій. Гэта жахлівы. Гэта жахлівы. Нават мы абменьваліся тут з калегай Владимиром Остапенко, што у часы салідарнасці нават такога не было. Калі судзяць ксяндза, і ніхто не прыходзіць. Гэта да якога ступеню дайшоў рэжым, што он стварыў такую атмасферу жаху і тэрору ў краіне. Дзякую, калегі, за ваше выступленне і прашу падтрымаць тую дэкларацыю, якую мы прапанавалі як праект на разгляд Координацыйнай рады. Калі ласка, мы адкрыты да заўваг, але вельмі важна, каб яна была прынята. Дзякую. Дзякую вяліке. Дякую, спадар Павел Латушка. Калі ласка, спадар Алей Слабко,
фракція «Молоді в наступ». Добрый день, Алексей Слабко, фракция «Молоді в наступ». Хотел бы прокомментовать прапанову заяву делегата Петрухина наконт абмежавання у візах і переміщенні для дітей тих ці інших особ, яких подозрюють у уділі репресій і так далі. Наша фракція поступово виступає за максимальну мобільність, відкриття межаў для молоді, для усіх тих, хто хоче вчитися, подорожничать по Європі, по всім світі, для того, щоб міняти Білорусь і білорусів, живучи у самой Беларусі, а не тільки за межі, і вибираючи Європу для своєї едукації, вибираючи демократичні країни для того, щоб протягнути своє життя і веди, і потім повернутися у Білорусі у тим чи іншим вигляді. Тому любые пропанови, які абмяжоўваюць гэта, канешне, з эмацыйнага пункту гледжання гэта зразумела, але з лагічнага і стратэгічнага гэта шкодныя прапановы, таму што яны вядуць до того, што нашы партнёры, еўрапейскія краіны не будуць разбірацца у тым, хто вінаваты, хто не вінаваты, просто усе трапяць у адзін кошык і будуць абмежаванні ў выдачы віз, у магчымасцях для адукацыі ў Еўропе для ўсіх маладых беларусаў. Гэта значыць, што яны ці застануцца ў Беларусі, ці выберуць Расію, выберуць Кітай, выберуць іншыя недэмакратычныя краіны для того, каб атрымаць адукацыю, і ці яны будуць для нас карыснымі ў будучыні, гэтае пытанне. Лічу, што не. Нам трэба максімальна павялічваць наших союзнікаў, колькасць наших союзнікаў, у першую чаргу, сярод моладзі, і мы павінны працаваць з моладдзю. І фракцыя «Молоді в наступ» выступае за тое, каб быць максімальна адкрытымі і адкрываць гэтыя межы для моладзі, адкрываць еўрапейскія межы, адкрываць магчымасці для адукацыі і для працягнення вучобы за мяжой у дэмакратычных краінах. Дякую. Дякую, спадар Алесь. Наступны каментар у нас спадара Александра Ракіцкага. Адказ на пытанне спадарыні Тацяны Мартыновай. Калі ласка, пройдзіце да мікрафона. Что касается вопроса перехода на общую систему права в Беларуси, это достаточно очень сложный момент. У нас нет, к сожалению, такой традиции культуры, которая сложилась в Англии и Соединенных Штатах. Общая система права основывается прежде всего на судебных прецедентах, и в этом заключается ее суть. И тем не менее, на сегодняшний день законодательство, скажем так, позитивное право в этих странах играет уже тоже значительную роль. Я думаю, что трансформировать систему можно и в рамках романо-германской системы, которая на сегодняшний день действует на постсоветском пространстве, и на континентальной Европе. Вопрос не в том, какую систему использовать, вопрос в том, как подходить именно к вот этим процессам, к процессам трансформации. Это сложное достаточно. Нет простых решений сложных задач, поэтому к этому надо готовиться и концептуально, и, скажем так, вырабатывать вот эти все меры уже на сегодняшний день, задумываться об этом, как эту систему трансформировать. Я знаю, что этим вопросом занимается и НАУ, есть у них какие-то наработки, и офис Тихановской. То есть эта работа ведется. Я думаю, что это очень нужная, полезная работа, и она в конечном итоге, ее результатом будет новая Беларусь. Спасибо. Дякую. Калі ласка, спадар Віталій Ромашевський, ваше питання або коментар наступне. Шановні колеги, у меня есть две ремарки наконт прогучавших тут тезисов. По-перше, про унесение у списы. Мы повинны кіравацца презумпцыяй невінаватасці, перадусім, калі мы дэмакратычныя сілы, і кожнага, каго мы хочам унесці ў той ці іншы спіс, будь то чыноўнік, бізнесовец альбо хто-небудзь іншы, які нават сёння дзейнічае, працуе ў краіне, павінны быць сабраныя доказы яго ўдзелу ў злачынстве. Мы не можам просто так уносіць у спісы катэгорыі насельніцтва
что иначе нам придется хіба что весь беларускі народ, который застаўся унутры краіны унесці у гэтыя чорныя спісы. Я нагадаю, я падтрымліваю выказванне спадара Лапко про тое, што ён казаў, што беларусам зараз патрэбна адкрытасць, беларусам максімальная адкрытасць, беларусам патрэбны візы, камунікацыя, магчымасць жыць, вучыцца і працаваць у еўрапейскім звязе. Таму што наш галоўны вораг знаходзіцца ў Крымлі. Всім зразумела про тое, што без рэжыма Пуціна рэжым Лукашэнкі не можа праіснаваць і паўгады. Ён цалкам фінансуецца і цалкам знаходіцца, гэта сёння васальны рэжым. Калі мы кажам пра злачынствы, которые адбываюцца ў Рэспубліцы Беларусь, калі мы кажам пра праблемы ў Рэспубліцы Беларусь і пры гэтым не кажам пра нашага галоўнага ворага, мы альбо палітычна сляпыя, альбо здзяйсняем вельмі сур'ёзную палітычную памылку. Сёння нам трэба ўлічваць, заклікаючы да абмежавання асабліва ў мабільнасці беларусаў, трэба ўлічваць, што гэта пойдзе на карысць толькі аднаму галоўнаму ворагу незалежнасці Беларусі, галоўнаму ворагу незалежнасці Украіны, рэжыму Пуціна, который хоча паглынуць нашу краіну і изоляваць яе, конечно, як першы крок изоляваць ад еўрапейскага звяза. Дзякуй, калегі. Дякую, спадар Віталь. Коли ласка, спадар Михаил Кирилюк. Добрый день. Некалькі ремарок на конт адказнасці. Па-першае, хацеў бы адзначыць, што напэўна важна сказаць пра адказнасць злачынцаў сябраў гэтай прыступнай арганізацыі. Была дыскусія, хто можа ў іх уваходзіць, хто не можа, каго павінны ўключаць, каго не павінны, ці вышэйшых, ці ўсіх. І вядома, зараз мы на этот адказ пытання не дадзім, бо кожны раз гістарычна ў розных судовых працэсах на гэта былі розныя прэтэндэнты. Але я лічу важным зараз заўважыць, што сёння ў беларускім крымінальным заканадаўстве ёсць пункт, згодна з якому любы сябра арганізаванай злачыннай такой групоўкі можа быць пазбаўлены ад адказнасці, калі ён супрацоўнічае са следствам, калі ён дапамагае следству, не кампенсуе шкоду, і гэта тое, што рабілі і робяць шмат людзей, якія перайшлі на бок дэмакратычнага руху. І гэта, напэўна, тое, да чаго зараз мы павінны людзей заклікаць. Гэта першае. Па-другое, спадарня Мартынова закранула вельмі цікавую тэму да англійскага права, англійскай юрысдыкцыі. Гэта сапраўды выкарыстоўвалася ў гістарычны час, у тым ліку Сінгапур, Лі Куан Ю, але мне падаецца, што згодна з геаграфіяй Беларусі для нас больш актуальным будзе ўсё ж такі імкнуцца ўхадзіць у склад Рады Еўропы і браць на сябе юрысдыкцыю ЕСПЧ. Гэта першы пункт. Уступаць у міжнародныя дамовы, прымаць на сябе юрысдыкцыі іншых міжнародных судоў. Я магу прывесці прыклад, што Беларусь нават пры Лукашенка прымала на сябе юрысдыкцыю міжнародных інвестыцыйных арбітражаў, і там ужо былі выпадкі, когда прайграла судовы працэс і павінна была выплаціць мільёны даляраў іншаземнаму інвестару. І гэта механізм, які працуе, і гэта наступны крок, гэта для мяне вядома уваход у ЕСПЧ. Вось. Третья ремарка – это адносна прыярытэтаў санкцыйных. Тут, мне здаецца, вельмі добра адзначыў спадар Віталь, што для мяне таксама больш прыярытэтным з'яўляецца ўключэнне ў санкцыі, напрыклад, кіраўнікоў заводаў. Недавно выйшло расследаванне, што ў Беларусі ёсць нейкія заводы, якія робяць ваенную вытворчасць на карысць вайны ў Украіне. Вось кіраўнікоў такіх заводаў, мне здаецца, гэта больш прыярытэт уключаць у санкцыйныя спіскі, чым нейкіх бізнесменаў, па якіх, калі ёсць сапраўды доказы, што гэта ключавы чалавек, на якім трымаецца рэжым Лукашенко, тады трэба гэта ў пісьмовым відзе ўносіць у парадак дня і галасаваць. Але пакуль, мне здаецца, калі ёсць такія справы, калі беларускія прадпрыемствы дапамагаюць рабіць зброю для Расіі, то гэта ўсё ж такі больш прыярытэтна павінны ўключаць іх у санкцыйныя спіскі. Дзякуй. Дзякуй, Михаил Кирилюк, команда «Латушки.ру» за свободу.
Калі ласка, у каго яшчэ ёсць пытанні адзін да аднаго? Калі ласка, гаспадар Александр Кнырович, фракцыя «Беларусы». Хотел ему подяковать за добрые слова, які он сказал по выніках наших выступлений. Дякую велике. У мяне ў вачах зараз напісана «мілата». Якія толькі цуды не бываюць, калі сабрацца ўсім разам. Но паколькі у нас ёсць час, так я паразважаю на тую тэму, якая не была у нас напісана, але гаспадар Петрухін яе падняў. Але у вас 3 хвіліны? 3 хвіліны, ведаеце. Машынскі же другі. Першы гаманец Лукашэнкі – гэта я. Гаспадар Петрухін перекрушыўся на Машынскага толькі месяц таму, а да гэтага у публічных выказваннях гаманцом Лукашэнкі называў мяне, прапанаваў выкінуць меня з Координацыйнай рады і выгнаць цалкам з Варшавы, адпусціць на Беларусь туды, так? І больш за тое, у публічнай прасторы напісаў, што мне вельмі зараз цяжка казаць, што знаходзячыся ў калоніі, я стучаў, не ведаю, як гэта па-беларуску, на іншых палітвязняў, і іх потым сажалі ў ШИЗА, катавалі, таму што я на іх стучаў. Грукаў. Мне вельмі цяжка аб гэтым разважаць, я быў там у юрыстаў, спраўдзіў, ці магу я неяк абараніць сябе? Ніяк. Больше гэта будзе каштаваць дорага і будзе вельмі доўга. Але я не пра сябе, гэта абразы я неяк вытрымаю. Калі мы кажам пра прадстаўнікоў сённяшняй Беларусі, у тым ліку і з номенклатуры, з бізнесоўцаў, з школ, выкладчыкаў і так далей, мы павінны быць вельмі дакладнымі ў сваіх абвінавачаннях. Тое, аб чым, яшчэ раз падзякую Павлу, тое, аб чым казаў сёння Павел. Калі мы будзем абвінавачваць усіх, напрыклад, усіх, хто сёння плаціць грошы ў бюджэт. Ведаеце, галоўная стацья дохода бюджэта – гэта падатак ПДВ, налог на дадатковую вартасць, які плаціць кожны грамадзянін Беларусі, прыходзячы і плаця нешта за ўкраме. Все. То бок у нас у нас будуць усі беларусы адказаны за тое, што атрымліваецца зараз в стране. Яны, конечно, адказныя, але толькі з пункту гледжання нейкай маральна-этычных адказаў, не болей за тое. Все ж таки мы разважаем пра юрыдычную адказнасць, і тут мы павінны быць вельмі такімі дакладнымі і разважаць у доказах, у матэрыяльных нейкіх сведках, прадметах, каб гэта можна было падкласці пад абвінавачванне і каб гэта было ўсё ж такі грунтоўна, а не неяк так прапагандысцкі, скажам так. Дзякуй. Дзякуй, гаспадар Александр. У каго яшчэ ёсць заўвагі, каментары, пытанні? Калі ласка, делегаты, делегатки. Калі ласка. Добрый день, меня зовут Ольга Скрашчук, я представляю фракцию Павла Латушки «Рух за свободу», я была полезняволеная. У меня такое пытанне ёсць, я калі размаўляю з людзьмі, якія не сядзелі ў турме, гэта як у космосе, ведаеце, ружовыя акуляры, мы прыцягнем гэтых палачей до адказнасці. Я жадаю задаць пытанне Павлу Латушку, ці верыць ён у гэта, ці гэта магчыма, як гэта практычна адбудзецца. Першае пытанне. Па-другое, вось я сядзела ў Жодзіна год, і я вельмі добра ведаю начальніка гэтай жодзінскай калоніі Стрыбкова. І я, калі шчыра кажучы, не веру, што гэты чалавек прыедзе ў Польшу, яго хтосьці арыштуе. Вось, Павел, раскажыце, як гэта практычна увогуле у міжнароднай супольнасці, ці былі такія вынікі, калі прэзідэнт некуды прыязджае, яго арыштуюць. Мы бачым, што Пуціну таксама выдалі ордэн на міжнародны арышт, і што? І нічога не адбываецца. Дзякуй. Нават пагроза адказнасці спыняе злачынствы. Гэта доказана нават сітуацыі вайны ў былой Югославіі, калі быў выстаўлены ордер на арышт злачынцаў вайны, тады і
значна зменшыўся геноцид, які адбываўся ў былой Югославіі. Гэта першае. Таму гісторыя даказала, што гэта эфектыўны інструмент. Што тычыцца дырэктара Жодзінскай турмы, ну зразумела, што дзеля таго, каб яго пакараць, трэба абгрунтаваць юрыдычна, што ён здзейсніў злачынства, што зроблена. Пасля гэтага юрыдычна прыняць рашэнне аб абвяшчэнні яго ў вышук. Іншых інструментаў няма. Но мы казалі сегодня падчас выступаў першых двух дакладчыкаў, што, на жаль, на сённяшні дзень у сітуацыі поўнага беспраўя ў Беларусі ажыццявіць нацыянальную унутраную юрысдыкцыю немагчыма, бо Беларусь захоплена арганізаванай злачыннай групай на чале з Лукашэнкам. І там не дзейнічае права, яны здзяйсняюць раней закрытыя, а сёння адкрытыя злачынствы супраць значнай часткі грамадзянскай супольнасці. Рэалізаваць гэта немагчыма на тэрыторыі Беларусі, дырэктара Жодзінскай турмы арыштаваць немагчыма. Гэты ордер выдадзены, ён дзейнічае як мінімум на тэрыторыі краін сябраў Еўрапейскага Саюза. Зразумела, што ён не паедзе ў гэтыя краіны, але гэта вельмі важны інструмент, у тым ліку уплыва і на іншых злачынстваў. Ну, тады паўстае пытанне. Я задаваў яго некалькі разоў тым, хто дыскутуе на гэту тэму. Так што, не рэагуем? Няхай здзяйсняюць злачынствы? Не абагульняем, не ствараем абвінавачванні, не аб'яўляем іх у вышук, не робім нічога, апускаем галаву і пагаджаемся? Ну, мне падаецца, што трэба скарыстаць з усіх тых магчымых інструментаў права, якія ёсць у нас у руках. На сённяшні дзень гэта спрацавала нацыянальная юрысдыкцыя Польшчы, бо ён здзекваўся з грамадзян Польшчы. Не па прычыне, на жаль, таму, што там таксама і беларусы пацярпелі, а таму, што былі здзекі ў адносінах да грамадзян Польшчы, як і 6 іншых катаў, якіх абвясціла ў вышук Польшчы. Што тычыцца ордера на арышт? Па-першае, Лукашенко не прэзідэнт. Па-другое, ён не кіраўнік ядзернай дзяржавы. Гэта ў параўнанні з тым, кім з'яўляецца Пуцін. Выдача ордера на арышт, зразумела, не азначае, што заўтра ён будзе затрыманы і прыцягнуты да адказнасці. Але гэта стварае пагрозу затрымання і арышту. Гэта стварае ў крытычны момант транзіту ўлады, пераходу сітуацыі ў краіне, магчымасць рэалізаваць гэты ордер альбо паўплываць на частку эліт, якія будуць прымаць рашэнне, падтрымліваць далей Лукашэнку ці адмовіцца ад гэтай падтрымкі. Гэта таксама вельмі важны інструмент ціску. Прыклады, Мілошевіч, напрыклад, быў пад судом у міжнародным крымінальным судзе, але не дажыў да суда, бо ён памёр у Газе падчас судовага працэсу. Ёсць прыклады, калі былі асуджаны кіраўнікі іншых дзяржаў і груповак, арганізаваных злачынных груповак міжнародным крымінальным судом. Так што такія прыклады ёсць. Дзякуй. Дзякуй, спадар Павел Латушка, каманда Латушкі «Рух за свабоду». Каментароў і пытанняў больш няма. Калі ласка. Сергей Петрухін, фракція «Блок Воля». 3 хвілінкі. Сёння мы без усякіх юридичных падстав, просто на словах, здымаем адказнасць за саўдзел з адних, здымаем адказнасць і перакладаем на іншых. А што будзе заўтра тады? Тыя, хто забівалі людзей і на міжнароднай арэне, то бок атрымоўваецца, што мы зараз адмазваем людзей, якія на міжнароднай арэне, якія забівалі людзей. Уключать тых бізнесоўцаў, которые падтрымліваюць рэжым і занимаются обходом санкций, а также катаются праз границу у список людей, то, что мы робім зараз. Типа Машэнскі же клёвы, то бок ён шмат пацярпеў. А што, Машэнскі не падтрымлівае вайну в Украіне? Мне падаецца, там одна дэлегатка з Украіны. У яго ёсць магутнасці вытворчыя, у Нарыльску у яго ёсць завод. І ён дабывае рыбу ў Арктике. І ён працуе на эканоміку РФ. А мы кажам, што ён файны чалавек, і там Кныровіч Шаўгусцік яму падмазаўся, што ён там бізнесовец. Невогуле цікава, які вы бізнесовец. Так, і што я могу сказаць па спадару Лапко, который выступае, значыцца, давайте все сюды, а потым поедем туды. Сябры, шчыра, кто тут з дзецьмі?
Ваши дети зараз ходят у польские школы, ляпешуць по-ангельски, по-польску. Я их пытался, вы хотите в Беларусь? Нет. Не поедуць яны ў Беларусь. Не поедуць. Гэта першае. А простое, что мы их усех запускаем, люди, палітвязні, сидят у турмах и терпят. Потому что это такой тиск на режим, няхай усе едуць у Европу. Дети за бацькоў не отказывают, и батьки тут катаются нормально по Европе. Все четенько. И, я просто не понимаю, у чым сенс нашей борьбы, за что мы змагаемся. Ведаеце, што кажуць у чатах палітзекі? Яны кажуць, вось мне пішуць зараз, што дэмсілам выгадна, каб людзі там сядзелі ў турмах, каб мы давалі грошы на гэтую барацьбу, а потым нам Байсол рабіў зборы. Мы прыязджаем сюды, а нам зборы не могуць арганізаваць. І за гэта дзякуй, канешне. Так што, гэта барацьба? Барацьба з рэжымам? Слушайте, я пытаюсь, я не кажу, что я там нечто бачу. Я бачу, что нужно ввести жесткие санкции. Лукашенко, Машенского отсюда, чтобы он отсюда съехал, и люди разумели, что дэм-силы с ими. И чтобы яны разумели, а то яны думают, что Машенский платит гроши, мне постоянно пишут, кому-то Машенский с дэм-силы, платить гроши. У гэтай великая пытання. Дякую, спадар Сергей Пятрухін. У вас уже скончился час, 3 хвилинки минуло. Дякую за увагу. Дякую за ваше меркаванне. Калі ласка, у нас еще один комментарий, спадарыня Татьяна Мартынова. Надо на позитиве заканчивать. Я так считаю. А теперь песня. Господа, наша задача демократических сил сегодня, якщо еще мы официально признанные даже некоторыми государствами и так далее, да, протопарламентом. Когда я говорю, что я не просто с кем-то не согласна, а искренне презираю, я при всем при этом готова с этими людьми разговаривать, сидеть в одном парламенте и вырабатывать какие-то решения. Это называется демократия. Если мы хотим их всех убрать, знищить, выкинуть или еще как-то, включая, да, вот Саша Кнарович не даст соврать, мы с ним, когда пересекаемся, мы же с ним как бы, да, знакомы еще до всех революций там и так далее. Я вам всегда говорю, что ты знаешь, вот какими-то вещами я не согласна, но с тобой я сяду лепить страну, потому что ты умный. И знаете, наша задача сегодня не искать врагов среди друзей, как делают разведчики. Наша задача искать друзей среди врагов, для того, чтобы потом сшивать нацию. У нас и так режимом сделано все, чтобы между нами была пропасть. Между нами и белорусами, оставшимися внутри страны, которые вынужденно там живут и боятся уезжать. По ряду причин. У некоторых нет возможности. Кто-то может, кто-то умеет, кто-то нет. Кто-то прям локально привязан. У кого-то, может быть, не знаю, там, сильно больные родители или еще что-то, неважно. 8 детей. Хорошо, 3. Ну, тоже много. Так вот, наша задача – искать друзей среди врагов, не делать лишних врагов. И я считаю, что если мы будем грамотно вырабатывать какие-то наши там условные декларации там, и так далее. Мы же понимаем, что мы делаем сегодня. 26-го в Беларуси будет цирк и немцы, в смысле лукашисты. Но что-то должно быть, какой-то политический документ, аргумент там, и так далее от нас, от, в принципе, демократически выбранного органа. И сегодня мы здесь для того, чтобы этот документ сделать, для того, чтобы было с чем идти к нашим партнерам и говорить, ребята, вот там нет. Потому что эти сделают картинку, что все замечательно со своими потемкинскими деревнями. Мы должны чем-то отвечать для того, чтобы не закэнселили Координационный совет как просто сборище неспроможных ни на что активистов. На позитивной ноте. Я считаю, что мы спроможные, чтобы не дать поставить на нас большой крест. И то, что сегодня кто-то слил внутреннюю переписку, так будет всегда. Всегда кто-то будет крысой, всегда будут сливаться. Вопрос, как мы на это реагируем. То, что где-то у кого-то перекрыто финансирование, ну, значит, посмотрим, сможем ли мы
без денег, без помощи, без доноров. А, нет? Окей, идем искать нормальную работу. Я человек, который имею право это говорить. Я ни разу не получила ни одного гранта. Ни разу. И я очень рада, когда гранты получают те люди, которые делают классный продукт. Я никогда не считала и не буду считать чужие деньги. Но сейчас либо мы вспомним Беларусь, Беларусу, Беларусь, либо опять будем заниматься поиском ведьм. Спасибо. Дякую, Тетяна Мартынова. Фракція «Хопіць баяцца». Больш каментараў і пытанняў у нас няма. Я закрываю дыскусію. Паважаныя сябры, шановнае спадарства, дэлегаты і дэлегаткі Координацыйнай рады трэцяга склікання, я запрашаю да трыбуны для прамовы нашага госця і сябра. Гэта дэпутат незалежнасці, координатор Верховнага Савета Беларусі 13-го склікання, спадар Анатоль Лябедзька. Калі ласка, ваша трыбуна. Заискрыло крыху. Такие нотки ностальжи, параллели с 90-ми. Так что я вас с этим як бы хотел и повіншаваць. Спадарня спикерка, шановні делегаты и делегатки, дякую вітаць вас як координатор Верховного Совета 13-го скликання апошняга демократично обранного парламента Беларусі. А так само як координатор працы громадской конституционной комиссии. До предмета дискуссии. 13 вересня 1999 года пасля паседжання рабочей группы, парламентской рабочей группы по падрыхтоўцы доклада о порушениях Конституции и законодавства Александром Лукашенко, Виктор Ганчар подвез меня до хаты. Его апошние словы: «Бережи себе, Анатоль, и до сустрэчы у неделю». 19 вересня 1999 года мусило отбыться поширанное паседжанне Верховного Совета 13-го скликання, на якім запускалася процедура народного импичмента. Ганчар зрабіў колоссальный объем працы, притягнул десятки самых лепших юристов Беларуси, депутатов парламента. И этот доклад был другой спробой отхилить Лукашенко от улады. Праз 3 дни его скрали, эскадрон смерти. Это зафиксовано ў шматлікіх документах, и один из них вядомы доклад Пургуридиса, депутата парламентской ассамблеи Рады Европы. И тут я хочу провести натурально параллели. Вельми важно, каб часткой вашего послания был доклад Виктора Гончара, тому что еще в 99 году было достатково фактов, доказов тое, что у Беларуси здійсняються злочинства. На уровне прописанного документа. И это вельми важно. И такое послание, короткая рекомендация для тех, кто поедет в Страсбург. Тут задается питание, что мы можем там сделать? Кроме того, что это добрая школа, что это подготовка нас... Мы будем у парламентской ассамблеи Рады Европы. Я попросил бы добиться одного. Каб у парламентской ассамблеи Рады Европы был принят доклад об забойствах белорусов после 2020 года с особым разделом «Забойство белорусов
у турмах. І гэтага будзе дастаткова, каб сказалі дзякуй Координаційній раді. Хай це буде доклад Петру ці Зінгеріса, які з'являються спецдокладчиками по Білорусі. Верховний Совет 13-го скликання для тих, хто лічить, що Конституція 94 года має законну силу, до сьогоднішнього дня має легітимність. Тому що один з артикулів проекту Конституції каже, що повномочия Верховного Совета закінчуються тоді, коли обраний новий склад парламенту. Виборів у нас не було. Це юридичний бок, а практичне життя йде. І я хочу взяти на себе таку місію, сказати від ім'я тих депутатів, які засталися на позиції конституційної законності, що Верховний Совет 13-го скликання готовий підставити вам плечо і готовий протягнути руку і ділитися своєю реальною легітимністю, яка є. Я розумію, що у вас зараз непростий час, ви у пошуку самих себе. І переходжу до другої частки свого послання і своїх пропонов. Я називаю вас, може кому і подобається, кому ні, як кандидат у протопарламент. Ну, як єсть. Як єсть. І так далі. Тому моя пропанова така. Я бачу памкнення великої кількості вас нешта зробити добре. Але покуль не буде пріоритетом, одним з пріоритетів, я підкреслюю це слово, одним з пріоритетів, що законотворча діяльність – це частка вашої праці, мені подається перейти ось цю планку вельми складано. Тому що основна функція любого парламента – це творити закони. Так, у нашей ситуации принятый закон ці принятая реформа, гэта не означае, што яны завтра будуць реализованы на практицы. Але ўсё роўна по своей сутнасці гэта працэс тварыць законы. І давайте откажем сабе на простое пытанне. Калі мы говорим людям, што диктатура гэта дрэнная, мы чуем адказ. Мы самі ведаем, што диктатура гэта дрэнная. Скажите нам, у якой Беларусі вы прапануеце нам жыць? У якой Беларусі вы прапануеце жыць нашим дзецям? І вось гэта якраз і то ёсць місія, на мой погляд, адна з галоўных місій якраз Координаційнай рады прапанаваць, выпрацаваць вось гэтае бачанне, каб людзі бачылі альтэрнатыву таму, што сёння адбываецца ў Беларусі. Таму прапанова вельмі простая. Я хацеў бы, каб мы прапануем зараз супольнасць экспертная. У нас ёсць каля 10 падрыхтаваных праектаў законаў. Яны рэальна падрыхтаваныя. На іх ёсць на многія міжнародная экспертыза. Давайте мы на основе Координаційнай рады разгледзім гэтыя праекты закона, абмяркуем, прадыскутуем і прымем. Магчыма, яны не будуць цалкам рэалізаваны ў Новай Беларусі, але высокая верагоднасць, што мы сэканомім самае галоўнае – рэсурс часу. Я разумею, што гэта прапанова у палітыцы і ў тым, чым вы займаецеся, ёсць два бакі. Адна гэта дзейнасць, калі ўключаны Юпітары, мікрафоны, святло. Тое, што я прапаную, гэта якраз не Юпітары, гэта якраз вельмі цяжкая праца, вельмі складаная праца. Таму што, напрыклад, праект закона аб мясцовым самакіраванні нашы эксперты, нашы людзі рыхтавалі больш за год. Проект закона об омбудсмене 7 месяцев. Проекты закона, якія мы зараз рыхтуем з некаторымі з вас, хто прысутнічае, вы ведаеце, што гэта азначае. Гэта амаль адсутнасць поўнае там фінансавання, невялікія ресурсы і кожны тыдзень увечар свой час, які трэба патраціць на тое, каб абмяркоўваць гэтыя проекты закона. Я разумею, што гэта невысокая матывацыя, але я звяртаюся з такой прапановай зрабіць законотворчую дзейнасць, зрабіць працу над візіяй новай Беларусі адным з прыярытэтаў Координаційнай рады. І на завяршэнне
хотел бы сформовать позитивную думку. Тут есть дискуссии, без нее не обыдешься. Я скажу, что в Верховном Совете 12-13 скликання были куды больше горячие дискуссии. Але я хочу сказать про шанец, який есть у кожного из нас. И у нас у целом. У меня был и застається добрый сябар з Німеччини, Рональд Пафале, колись вельми близкий до Ангелы Меркель человек. Мы с ним познакомились, когда я был депутатом молодым, и он мне на 3-4 встрече сказал: Анатоль, я вельми вам, белорусам, зайздрошчу. І у мене думка така, чому він може зайздростити нам у середині 90-х годів? Картки, незрозумілость, яка перспектива. А він потім потлумачив. Беларусь – гэта, вот як приходишь у музей и бачишь полотно. И на гэтым полотне шмат месца можно брать пензель и нечто дописывать и творить. Мы в Німеччині гэтага зробить не можем, потому что наше полотно практически написанное. А вам, у вас, у вашего поколения есть такой шанец. У вас есть такой шанец написать вот это полотно, якое называется «Беларусь», и каб мы им ганарились, каб яна висела у лепших музеях, на лепших выставах европейских побач с такими полотнами, как Німеччина, Франция, Чехия и другие краины. И наприканцы я хотел бы зробить, ну, не то, что подарунок, мы домовлялись с Анжеликой, на великий жаль, все мои артефакты Верховного Совета 12-13 скликання зараз недзе там, не ведаю, ці ў следчым камітэце, ці ў КДБ падчас обшуку апошніх забралі. Але у мяне вот ёсць першая сесія Верховного Совета Беларускай яшчэ ССР 12-го скликання. Яму 35 гадоў. 35 гадоў. Гэта вот якраз прыклад транспарентнасці і адкрытасці сапраўднага парламента. І я хочу перадаць, вот, хай это будзе некай такой эстафетнай палачкай, каб наступны раз у нас была, ну, у мяне была такая магчымасць сказаць не кандыдат, а протапарламент, і пажадаў бы, каб вы сабраліся 27 ліпеня 2025 года. Потому что это дата. 35 годов незалежности нашей Беларуси. Как собрались у доброй зале, у неким парламенте. Лепш, конечно, как бы это было у Менску, Буда Кошелева ці Смаргоні, але коли это будет там Вільня ці Німеччина, это так само файно. Дякую. Живи Беларусь! Живи! Великий дякую, спадар Анатоль. Дякую вам за то, что вы до нас пришли, за гэты падарунак. І вось гэты бюлетень пойдзе ў музей вольнай Беларусі ў Варшаве, каб кожны мог бачыць яго і азнаёміцца. Дякую вам вялікі. Я себе нават 3 микрофона уже забрала. Паважанае спадарства, у нас засталася одна апошняя частка. Моя миссия завершить сённяшнюю сессию, завершить слуханні Координаційної ради 3-го скликання об адказнасці Александра Лукашенки за злочинствы. По-перше, я хочу сказать, что вельми ганаруся Координаційнай радай як прызнаным парламентам у выгнанні. Мы сёння бачым, што гэты статус ён наданы нам не просто так. Гэта вялікая праца, якую робяць тыя актыўныя людзі, тыя фракцыі, якія сёння
вось і зараз прысутнічаюць на гэтым мерапрыемстве, на нашых слуханнях, і тыя, хто да нас далучыўся онлайн, гэта тыя людзі, якія кожны дзень змагаюцца за тое, каб наблізіць той час, калі мы вернемся у вольную Беларусь. Канешне, законатворчая функцыя, гэта вельмі важна для парламента, і мы ўжо дамовіліся таксама і са спадаром Анатоліем Лябедька, і нашей камісіі па рэформах. У нас ёсць планы на гэты год. І я з вялікім гонарам хочу сказаць, што слуханні такіх праектаў законаў можна будзе праводзіць у адным з будынкаў Сената Польшчы, які да нас пайшоў насустрач для таго, каб мы маглі карыстацца гэтай магчымасцю. Сёння, канешне, мы сабраліся ў гэтым памяшканні, таму што ў нас былі больш кароткія срокі, тэрміны на тое, каб арганізаваць усё. І я хочу выразіць шчырую падзяку і Сенату Польшчы, і нашим міжнародным партнёрам, якія таксама зрабілі свой унёсак у тое, каб гэтае мерапрыемства сёння адбылося. Хочу падзякаваць мэрыі Варшавы яшчэ раз за тое, што ў нас сёння была магчымасць сабрацца у Палацы культуры і навукі. Я хочу таксама сказаць аб тым, што насамрэч, сёння сапраўды гістарычны момант. Сёння гістарычны момант, калі мы упершыню зафіксуем статус Александра Лукашэнкі як злачынцы. І я хочу, каб сакратарыят пасля нашага пасяджэння апублікаваў праект дэкларацыі, якую прапаноўвае фракцыя-ініцыятар, каманда Латушкі і Рух за свабоду, аб якой ужо казаў спадар Артём Брухан. Перш чым я зачытаю дэкларацыю і перш чым завяршыць нашае пасяджэнне, таксама хочу падзякаваць камандзе Народнага антыкрызіснага ўпраўлення за тэхнічную падтрымку, камандзе медыа і фракцыі каманды Латушка і Рух за свабоду, камандзе медыа Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і каардынацыйнай рады за вашу дапамогу і адданасць. Таксама віцэ-спікерку Стасю Гліннік, якая ў любы крызісны момант заўсёды знаходзіць сілы і рашэння для пытанняў. Дзякуй вам вялікі. Таксама ёсць просьба ад народных амбасадаў. Зараз праходзіць такая міжнародная сімвалічная акцыя Лукашенка ў Шродар. Таму я заклікаю усіх дэлегатак і дэлегатаў зрабіць такі сімвалічны крок супраць дыктатуры ў Беларусі. Кожны жадаючы зможа ўзяць бюлетэнь з імем беларускага тырана і асабіста скінуць гэты бюлетэнь у Шродар і гэта размясціць у сваіх соцсетках. Вось такая акцыя зараз праходзіць у народных амбасадах. Таксама, калі будете выходзіць з нашай залі сённяшніх слуханняў, калі ласка, злева будзе Шродар. Гэта сёння такая выязная акцыя, і кожны зможа далучыцца, калі ласка, і падзяліцца ў сваіх соцсетках. Таксама дзякую, канешне ж, дакладчыкам нашым. Была прароблена велізарная праца у сціслыя тэрміны, і я спадзяюся, што далей гэтая праца будзе развівацца. Гэтыя праекты будуць абрастаць таксама доказнай базай, аб якой сёння не раз казалася. Яшчэ раз хочу сказаць проста, што мне прыемна сёння з вами тут знаходзіцца. Паважаныя сябры, сяброўкі, гэта вельмі важна. І ўжо сёння казалі, што вельмі важна збірацца менавіта вось так офлайн і глядзець адно аднаму ў вочы. Тады ў нас шмат пытанняў вырашаецца хутчэй і эфектыўней. І напрыканцы, як ужо і казала, анансавала, я
Зачитаю дэкларацыю Координацыйнай рады, гэта праект, па выніках слуханняў аб адказнасці Александра Лукашэнкі за злачынствы. Прэамбула. Прымаючы да ўвагі, што Александр Лукашенко на працягу ўсяго знаходжання ва ўладзе ажыццяўляе дзеянні, якія парушаюць нормы Канстытуцыі і заканадаўства Беларусі, выступае арганізатарам злачынстваў, у тым ліку міжнародных і супраць грамадзян Беларусі. Адзначаючы, што дзеянні Александра Лукашэнкі, які працягвае узурпаваць уладу насуперак волі беларускага народу пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 года, парушаюць прынцыпы дэмакратыі, свабод і правоў чалавека. Зыходзячы з міжнародных абавязацельстваў Беларусі у галіне правоў чалавека, пацвярджаючы прыхільнасць каштоўнасцям дэмакратыі, правоў чалавека і вяршэнства права, улічваючы, што Лукашенко нясе прамую адказнасць за здзяйсненне злачынстваў супраць чалавечнасці, ваенных злачынстваў, злачынства агрэсіі супраць Украіны, на падставе дакладаў, прадстаўленых 23 студзеня 2025 года у Варшаве на адкрытых слуханнях Координацыйнай рады аб адказнасці Александра Лукашэнкі за злачынствы, Координацыйная рада Беларусі, якая з'яўляецца прадстаўнічым органам дэмакратычнай часткі беларускага грамадства ва ўмовах нелегітымнасці дзеючага рэжыму, заяўляе, што першае. Александр Лукашенко, які стаіць на шале арганізаванай злачыннай групоўкі, незаконна утрымлівае ўладу ў Беларусі і арганізоўвае імітацыю выбараў з мэтай працягваць здзяйсняць гэтае злачынства. Другое. Знаходжанне Александра Лукашэнкі ва ўладзе з'яўляецца нелегітымным і парушае Канстытуцыю Беларусі і фундаментальныя дэмакратычныя прынцыпы. Александр Лукашенко не прадстаўляе беларускі народ і не мае права прымаць рашэнні ад яго імя. У тым ліку аб правядзенні выбараў, якія ў цяперашніх умовах ператварыліся ў імітацыю. Чацвёртае. Александр Лукашенко і прадстаўнікі вышэйшага ваенна-палітычнага кіраўніцтва яго рэжыму здзяйсняюць міжнародныя злачынствы. У прыватнасці, злачынствы супраць чалавечнасці ў адпаведнасці да цывільнага насельніцтва Беларусі. Ваенныя злачынствы супраць украінскага цывільнага насельніцтва, а таксама злачынства агрэсіі супраць Украіны. Александр Лукашенко і прадстаўнікі вышэйшага ваенна-палітычнага кіраўніцтва яго рэжыму здзяйсняюць шматлікія злачынствы у адпаведнасці з крымінальным кодэксам Беларусі. Александр Лукашенко павінен панесці крымінальную адказнасць за вышэйзгаданыя злачынствы. З улікам немагчымасці правесці незалежны судовы працэс у Беларусі, Координацыйная рада Беларусі заклікае краіны і міжнародныя арганізацыі не прызнаваць выбарамі той фарс, які арганізоўвае рэжым Лукашэнкі 26 студзеня 2025 года, прыняць неабходныя меры для садзейнічання расследаванню злачынстваў супраць чалавечнасці і ваенных злачынстваў Александра Лукашэнкі і прадстаўнікоў ягонага рэжыму офісам пракурора Міжнароднага крымінальнага суда. Далучыцца да звароту Літоўскай рэспублікі ў Міжнародны крымінальны суд аб расследаванні злачынстваў супраць чалавечнасці, здзейсненым Александром Лукашенко і яго паплечнікамі. Узмацніць міжнародны ціск на рэжым Лукашэнкі, а таксама распрацаваць дадатковыя інструменты, каб прадухіліць абыход уведзеных санкцый. Прашу сакратарыят размясціць гэтую прапанову, праект дэкларацыі Координацыйнай рады па выніках сённяшніх слуханняў аб адказнасці Александра Лукашэнкі за злачынствы у адпаведным канале для таго, каб мы маглі цягам 24 гадзін абмеркаваць агульным пасяджэннем, а потым выставіць на галасаванне. Дзякуй вялікі ўсім. Я закрываю сённяшнее слуханне.